Так, проверяю гук. Проверяю гук. Гук есть, ці ёсць, і мы на месцы. Нешта, мне падаецца, мяне зацішае трохі. Мне падаецца, зноў включаю кіно. Так, зараз будзе кіно. Прям доўга я памятаю, што гэта прыкладна пачатак, як у Death Stranding першым. Гэта першыя 2 гадзіны гульні, гэта насамрэч не геймплей, гэта кінцо. Вось там 2,5 штосьці гадзіны. Ну, вось мы будем просто з кароткімі геймплейнымі ўстаўкамі, як і ў Death Stranding, так же сама па сутнасці кінцо глядзець. Вітаю ўсіх. Мы працягваем марафон наш па гульнях. Мы абіраем, кожны дзень мы абіраем гульню на наступны дзень і гуляем у яе, і гэта гульні з галасавання. Сёння ў нас гульня з легендарнай, можна сказаць, серыі Якуза, якая мае просто гіганцкую колькасць частак. Вось, і канкрэтна гэтая частка, якая пачала нават спін-офф па сутнасці Якудзы, яна якузы, неважна, усё гэта абсалютна не працуе да японскай, так? Вось, мы якраз такі гуляем у JRPG версію Якузы, і справа ў тым, што яшчэ мы гуляем за іншага персонажа. Гэта частка адна з... Яны ўсе ў розных жанрах. Не, па сутнасці, у Якузы ёсць толькі 2 жанры, гэта бітэмап, то бок, ну, ты просто бегаеш і б'еш, і даволі хутка бойкі разгортваюцца. Гэтая частка JRPG-шка. Ну, тыпу, гэта Like a Dragon, як бы часткі яны JRPG-шкі. То бок яна па сутнасці прямо унутры сваёй серыі як бы маюць раздзяленне. Але з назвамі поўная блытаніна, я скажу, таму што ў Японіі гэта гульня не называецца Якуза. Уся серыя яна не называецца Якуза і ніколі не называлася. Яна ў Японіі называецца Like a Dragon увесь гэты час. І першая гульня, якая назвалася, дадала Like a Dragon, гэта вось гэта ў назву. То бок дагэтуль яны былі Якуза 0, там, ну, Якуза Ківамі 1, 2, 3, 4, там часткі і так далей. Давайте я трохі, можа, гук цішэй зраблю. Яна, мне падаецца, трошкі заглосная, нават мне ў вушы б'е трохі. Як мінімум галоўным меню. Давайте вось так. Трохі паспакайней. Вось, часткі ў адным жанру звычайна, і толькі часткі Like a Dragon, якая насамрэч проста... То бок гэта Like a Dragon. У Японіі гэтая частка называецца Якуза, я не памятаю, 7 альбо 8. То бок у Японіі называецца Якуза 8. Выбачаюся, Like a Dragon 8. Так? Вось такая назва ў Японіі. Ну, я ад балды зараз нумар назваў, бо я не памятаю, які нумары. Я, па сутнасці, гуляў толькі... У мяне ёсць цэлы набор гэтых Якуз, я набываў у камплект. Вось, старых таксама і ремейкаў іх за там вельмі высокія зніжкі. Мне тады вельмі хацелася паглядзець усю серыю, але насамрэч я дабраўся толькі да гэтай і даволі вялікую частку я прайшоў. Потым я закапаўся ў дадатковых квестах і асноўных квестаў не праходзіў. Мне было весела рабіць усё што заўгодна, акрамя галоўнага квеста, і там я як бы і падзабіў просто ў пэўны момант, нагуляўся. Вось, давайте пачынаць, таму што кінца будзе шмат. Гульня на ангельскай будзе, размаўляць яны будуць на японскай. Я не ведаю, як мне паспяваць, калі я буду яшчэ і расказваць вам, што адбываецца, і перакладаць кожную фразу, то мы расцягнем гэтае кінцо яшчэ ў 2 разы. Ну, рэальна, калі я пачынаю перакладаць кат-сцэны, то гэта займае ў 2 разы больш часу, чым кат-сцэны, таму што у некалькі рэплік закідваюць, могуць закінуць шмат сэнса, а я буду гэта тлумачыць пару гэтых самых, пару гадзін. Вось, ну, карацей, давайте будем глядзець, калі я буду лічыць, што вы зусім уже можете загубіцца і не сочыце, можете не прасачыць за сюжэтам, тым больш, што на фоне, калі вы на фоне глядзіце і у вас на японскай яны будуць трендзіць, вы даволі хутка згубіцеся. Я буду тлумачыць, што па сюжэту адбываецца, але давайте я зараз вам кароткі змест вельмі распавяду, без моцных спойлераў, просто пра галоўных герояў. Галоўны герой у нас Ічібан, гэта вось гэты чэл на фоне. Ён частка мафіозі, сам нарадзіўся пры бардэлі. Я не памятаю, гэта важна будзе, не важна ў першых катсцэнах. Ён нарадзіўся і жыў з прастытуткамі. У выніку ён стаў па сутнасці членам мафіі, і са сваім кланам ён як бы пэўны час быў. Потым
Потым мы будем вяртацца, я буду кароткі змест накідаць. Галоўны герой лох. Ён па сутнасці такі тыпу трошкі прыдуркаваты, ну дурненькі такі, карацей, сам па сабе, і ён ну вельмі, але ён вельмі шчыры, ведаеце, такі дурненькі, але шчыры. Агучка можа ангельскай, каб нешта на слых. Давайте так, спецыяльна для стрыма зробім аўдыо на ангельскай, я згодны. Я думаў над гэтым. Так, audio language, давайте, English. Вось, зараз яно перезагрузіцца. Бо інакш, мне падаецца, на слых на стрыме ўвогуле будзе вельмі складана. Я спецыяльна, каб вам хоць трошкі прасцей было. Вось, але галоўнае, я буду рабіць перапынкі, тлумач, таму што зноў з ангельскай не ўсе сябруюць далёка. Ну, субтитры не бачно. Так. Давайте так, я згоден. Давайте на слых, хотя бы штосьці. Я буду рабіць паузы час ад часу і коротко тлумачыць. Вось так, таму што першыя 2 гадзіны мы літаральна мы пакуль, я думаю, што тыя, хто не знаёмы з Якуза, яны для гэтых мемаў яшчэ не гатовыя. Патрэбна пакрысе паглыбляцца. 3 гадзіны, добра, паляцелі, карацей, увесь стрым кінца. Чым раней пачнем, тым раней пачнем біць бомжей на вуліцах. Частка першая, святло і цемра. І тень. Long have I waited for this day. I know you can't have forgotten my face. Do not pretend otherwise. Iemann was the name of the courtier you murdered in Suriga. That man was my father. You don't mean you're that girl from before? I'm not that girl anymore. I am a vagrant on a quest for vengeance. Do you know how many times I've awoken in the night, having dreamt of drawing this dagger? Today, finally, my blade will have its due! Quiet! Men, have your way with her! You actually believe I would ever let myself be cut down by a mere woman? I will teach you your place, for I am none other than the fearsome Genji the Slasher, the legendary terror of Edo! You fool of a man. Genji the Slasher is none other than I. Did you see that? Father. Вітаю, Юджин, вітанки. Мені падаецца, місткаст трохі з голасам, таму што на японскай яна, ну, ці типу жанчыну, хто адыгрывае, там зразумела, што гэта мужчына, але голас больш жаночы такі. По-мойму, але я уже японскую агучкаю, так, не памятаю. Тут таксама зразумела, тут якраз такі зразумела, што гэта мужчына, а там складаней зразумець, што гэта мужчына. No. Not yet. Then what are you sitting around for? We leave for Osaka in the morning.
Look at you. You got the audience to its feet and suddenly you think you're a star? This kind of money is nothing, so don't let it go to your head. You ungrateful little brat. Don't you look at me like that. I can't believe this is how you treat your mother. I ought to make the next cut even deeper. And this time, not even your makeup will hide it. Yoko! Stop it! Don't you dare try to order me around, Toshio. Who do you think keeps this whole damn show running? Tora-chan. Shall we go to Motomachi tonight? Are you sure? Who cares about all this? Are you okay, Masumi? Don't worry about the confetti. Let me give you a hand. I should have time to finish it in the truck tomorrow. I may never be an award-winning actor, but I've always been a masterful confetti cutter. Every actor needs a backup plan. What do you say we hit the town tonight? See the sights of Yokohama. Just the two of us. Come on. Okay. So, Masumi, did you say goodbye to all your friends in Yokohama? I don't have any friends. What's the point if you switch schools every month? Come on, don't be like that. You know, when I was your age, my parents wouldn't even let me go to school. Hey, why don't we treat ourselves today? I know. How about Peking duck? The king of Chinese food. Ah, the duck is dried in the sun, then roasted, and the skin comes out so crispy and delicious, you'll love it. If it's the king of Chinese food, it must be expensive. Don't you worry about that. Indulging ourselves for one night won't break the bank. Я зараз невялічкі перапынак і наганю, так. Па сутнасці, гэтыя падзеі, якія зараз адбываюцца, гэта ўсё у нас вельмі доўгая падводка да таго, што адбываецца. Нават галоўнага героя яшчэ пакуль не паказалі, але гэта персанажы, якія, ну, вось гэты малады хлопча, ён будзе важным потым, ну, ён будзе важным потым для паразумення тыпу сітуацыі. Плюс, я так разумею, для тых, хто гуляў у іншыя часткі, гэта знаёмыя персанажы альбо гісторыі, кавалкі, якія, ну, павінны быць знаёмы. Вітаю, Пурбай, вітанкі. Будзем працягваць. Катсцэн тут шмат. У нас спачатку прям да халеры катсцэн. Будзем кінчык глядзець. Ой, блин, только не кажите, что я скипнул. Не скипнул, все нормально. Whoa, Masumi. You're going to get full if you keep eating those, you know. Remember, these appetizers are just the bit players. The main course has yet to take the stage. Yeah, I know. I'm going to the bathroom before the star gets here.
Вітаю, мій Позерський. Dad? Dad? Here we are, the last day of the 20th century. And all I can think about is what I want for lunch. Hey, Ichi. I sent Ichi out to do collections. Давайте хутенька. У выніку той хлопчык у выніку стаў патрыархам маленькай сям'і Аракава клана, і яны па сутнасці падпарадкоўваюцца больш вялікаму клану Тоджо. І па сутнасці наш галоўны герой гэта Ічі, вось якога ім паклікаў такі: эй, Ічі, там, і это хлопчык, якога ганяюць проста па справах па сутнасці. І наш галоўны герой гэта такі мелкая пешка ў мелкай сям'і, якая па сутнасці не мае зараз ніякага, ну, такая маленькая сям'я, вось, маленькі клан. Вось, не было зразумелым, каму займаў актор невялікай тэатральнай трупы. Для гэтага, я так разумею, патрэбна разумець сюжэты, але нас, па сутнасці, уводзяць гэты герой, вось гэты, які Масумі, так, ён у іншых частак, я так разумею, таксама фонавы актор, які не вельмі важны. Ну, я не ведаю, я зараз вам хлусні накажу, карацей, я лепей не буду устрываць, таму што я рэальна магу памыляцца, але па сутнасці мы гуляем, гэтая сям'я ўзгадывалася, яна нават удзельнічае ў сюжэце, вось гэта Масумі, па-мойму, ён пэўную ролю адыгрывае ў сюжэце, можа быць нават важную. Але вось Ічі, мелкага хлопца, за якога мы будзем гуляць, яго як бы ў сюжэце астатніх як бы частак няма, таму што ён тыпу настолькі неважны, незаўважны, што яго ігнаравалі, бо ён ігнаруецца проста для галоўнай гісторыі. І гэта 99-й год зараз. Апошні дзень яны падбіваюць па сутнасці рэзультаты, Новы год хутка будзе, ну, карацей, вось гэта ўсё, так? А Ічі дзесьці носіцца па горадзе. On New Year's Eve? If there's money on the streets and there's work to be done. Yakuza don't get holidays in Kamurocho. Life's a bitch. Then you die. А ось наш Ічі. Stop, Mushio, you piece of shit! What? Get caught? Get fucked, you cum stain! Є перший геймплей. Так, погоня. Ну, карацей, гэта звычайныя там, як это, QTE-шки будуць у погоні. Take a fucking hit! Stop, damn it! Leave me alone! Looks like I shook him off. Ushio, pal, I know you're not an idiot. Why did you think you'd get away with hawking this? There's nothing illegal about selling animal fuck videos. Believe me, it's educational.
Oh, I believe you. The problem is you were calling it uncensored porn and selling it to dumb, horny kids. Come on, Ichiban, do me a solid. Remember all the good times we had in middle school? And let's be real, it's not like this is hurting the Yakuza's bottom line. Actually, it is. Big time. Kids these days are entitled, man. They'll come bitching to the Arakawa family about porn scammers on our turf. We can't have that kind of shit staining our good name. So come on, cough up the cash you squeeze out of them. Каб вы разумелі, за кім ён зараз ганяўся, гэта за чэлам, які на тэрыторыі іх клана невялічкага прадаваў дзецям гэтыя самыя відэа з жывёлкамі, карацей, якія займаюцца сексам. Вось, пладзяцца якія. Прадаваў пад выглядам зацэнзуранага порна. Вось, і карацей, Ічі займаецца тым, што гэта самае восстанавлівае добрае імя іх клана ў гэты момант. Летим далей. Hey, did you forget who you're dealing with? Of course not. Just some Yakuza street trash who's gotta learn when to quit. You're less than shit. Понеслася, карацей, наша JRPG-шка. Ось, вельмі сур'ёзная справа. Так, максімальна. Ось, па сутнасці, наша гэта выглядае так. Самая звычайная JRPG-шка ў пачатку дык увогуле прям максімальна сумная яшчэ JRPG-шка без магчымасцей нейкіх. Так, атака па магчымасці. Оп, па ляжачых ворагах мацней праходзіць. Зараз анігірі з'ядзім, падлечымся. Оп. Вось, абарона нас зараз навучаць. Па сутнасці нічога надзвычайнага, проста пакуль можам толькі біць. Чаму гэтыя дурныя трошкі, чаму гэта JRPG-шка, гэта нават сюжэтна патлумачана, не Ічібан, вось гэты Ічі, так, ён насамрэч гэта самае. Ён, калі малым быў, ён гуляў шмат у Dragon Quest, ну, JRPG-шку, і яму вельмі падабалася. І па сутнасці гэта як бы ў яго галаве, яго жывая фантазія вельмі актыўная, яна трошкі ператварае бойкі паміж бандытамі разборкі, яна дадае шмат такого дэталяў, якіх няма. То мы па сутнасці бачым сусвет з боку гледжання Ічі. Ichiban Aniki, you okay? Oh, hell yeah. Check this out, man. Whoa, payday! That guy was pretty fucking loaded. Yeah, he was always coming up with crazy business schemes back in the day. Well, some of them must have worked. The cash you got there might hit our quota today all by itself. What are you talking about? We're gonna give this all back to those kids. After all the work we did to get it, man? Yeah, dude. Hold up. Грошыкі, якія яны забралі ў гэтага чэла, яго сябра прапануе аддаць гэта назад у сям'ю, таму што, ну, з іх збіраюць, а ён збіраецца аддаць гэта дзецям, якіх падманулі. Вось такая вось штука. На Эйл Эбі адпраўляецца 1000. You want me to track down every single kid this guy shafted? For real? Yes, for real. What part of this is hard to understand? Nothing. I get it.
Дітям-вичваренцям, так. Hey, look at this real quick. How bad is it? Fucker got me with his brass knuckles. Yeah, you've got a good-sized lump there, dude. No, you idiot. I mean my hair. I just got it done. And it was looking real fresh, too. I can't believe this shit, stupid Його фризура вельми клопотить, що йому фризуру пошкодили. Don't touch me. Пофіг на удар. Де там мені фризуру пошкодили чи ні? Я кажу, ічі такі трошки придурковаті. They took a bunch of hits to the face. You're always getting pummeled there. I think you like it. You calling me a masochist? Hell yeah. You always let him get some punches in, even when you could wipe the floor with him. I know how you fight hard when you wanna. Yes, I do let him do that. Pretty masochist, if you ask me. Unless you're training to become a pro wrestler or something. Okay, fine. I guess I can see how it comes across that way. That ain't it. I'm just doing, you know, what a hero would do. A hero? Sure. I pretend I'm a hero when I fight. So what? When it's time to throw down, my brain just starts thinking in Dragon Quest terms. Again with the Dragon Quest? What's so great about it? Everything. It's an epic and dangerous journey. Ну, по сутності він каже про те, що йому вельми подобається Dragon Quest, і він під час бою уявляє собі героєм JRPG-шки. Like in Yakuza, right? If even one guy gets a lucky hit and it's all over for you. You realize that, dude? How many times has Captain Sawashiro told you that? I kill a guy over something as stupid as collections, that's when it's all over. Як я сюди трапив, легко. Arakawa-san, the captain. Переродився у сусіді Якудзи. I'm not gonna do anything to ruin that. Truth is, I never want to be at rock bottom again. Again? So, rock bottom was when you were cooped up in that Soapland office playing non-stop Dragon Quest? Wouldn't be the man I am today without it. A cool guy, full of the bravery those games showed me. And what they didn't, Arakawa-san did. That's where you get all this hero crap, huh? Maybe I should give this gamer shit a chance. Do it, man. But first, let's give that money back to the kids who got scammed. Oh, right. По сутності, некалькі сцен, так, і ми ведаем про Ічібана, я вже розказував, так, але давайте просто я подведу лінію, це знову ж для тих, хто не поспіває сачити, або складано там на ангельській і інше. Ічібан вельми адданы сям'і, ідэі таго, што Якудза ачмурэнныя добрыя хлопцы, і ён бачыць іх як герояў, так. Пры гэтым сябе ён бачыць таксама як героя, і ён, скажем так, не ўпісваецца ў іх, ну, увогуле, як бы, не яго гэта справа, але вось чалавек, які у душы герой, весь яго шлях звязаны з Якудзай, і ён у бандах, ну, у гэтай бандзе, па сутнасці, правіў увесь час, і вельмі давярае лідару, вось гэта, якраз такі, які са Шнарам, якога нам паказвалі раней, вось яму вельмі давярае. Time to give those kids some refunds. Thanks. Hit me up at the SIG shop when you're done. Sure. Нагадую, гэта 99-й год. Old man Takeo, how the heck are ya? Good, good. Hey, did you know Mama Michio is looking for you? She wanted you to swing by. What'd she need with me? No clue. I'm just the messenger. What's she gotten herself into now? Duty calls. Добре, нас покликали чомусь, ми комусь там потрібні. Маті Мічіо. А, ну так, дакладна, гэта бардель. Вось гэта бардель. І гэта той, дзе вырас Ічібі. Увогуле Ічібан. Каму цікава, Ічібан перакладаецца з японскай як першы. То бок ён просто яму далі імя, ну, типу, першы. І ўсё. А, блін, мы мимо барделя бяжым. Нам кудысьці яшчэ патрэбна.
Это лазня. Ну ладно, это лазня. Борделик это. There, Ichi. You kept me waiting. Have a drink with me, will ya? It's New Year's Eve. Wait, please don't tell me you were just looking for a drinking buddy. What? You were the only guy I knew who wouldn't have anywhere else to be on New Year's. You serious? I'm out here busting my ass making collections. Oh, well, look at you. So big and important. At least I'm Старая not знайома wrong. просто ждає просто з Ічі побухать. Вот. Ось і все, ось вам квест. In your dad's eye. And look at me now. Still gorgeous. Это, я так розумію, його маті? Я зараз не пам'ятаю, я зараз спочатку читав, я вас наганяв. Keep telling yourself that. Это не маті, так? А, я, по-моєму, там навіть ніхто... Ні, почекайте-ка. Його, по сутності, виростила ось ця уся лазня, то бок уся дівчини у йої. Маті його була з дівчинок лазні. А, окей. Being so gorgeous. And keep it up, and your only drink's gonna be when they wash your grave. I'm sorry, honey. А маті його була з дівчинок лазні. Добре. Добре. Я вже не пам'ятаю. Она тут чи то збегла, чи то померла, я не пам'ятаю. А ну так, то нечто такое. Мне подавалося, ну, то, що ти кажеш, більш супадає з моїми ніякими вспоминами, просто я зараз навіть здивився, чому там про маті, і чому вона про тату каже, типу, подобні в очі твоєго тати, типу, і откуда вона ведає, там, вогулі всі заблиталися вже нахрен. Так, у нас есть разные параметры, характеристики. Это же JRPG-шка, правильно? У нас 6 характеристик есть, и мы мацуем их в залежности от у тим, що ми робимо і чим займаємося. You're back. Why'd you do me like that? Michio was just drunk off her ass. You're surprised? I haven't seen her sober in 20 years. Он такие, чего ты меня покликал? Она ж пьяная была. И он такие, ну, а ты здивился, что она пьяная была? Я Чароза не бачив на протягу 20 годов. In this town are just going to hell. Heck, there's some trouble at Shangri-La right now. Huh? What happened? I don't know the details, but you know how soaplands are. По лазні нечто відбувається. Maybe a customer got uppity with one of the girls. You ought to go check. Можливо, ніякі проблеми з клієнтом. Покуль у нас освет не полностью отчинены, там, ну, можно заниматься штуками, или амаль бессенсовно. По сутности мы зараз будем бегать просто с места на место и катсценки глядеть. Что здарилося? А, туалеты забило. Блин, ось такая вот штука. Им потрібно хтось, хто проб'є туалети. Yeah, I know what it is, but come on. We're Yakuza now. Well, excuse me. I suppose it wasn't me who cleaned you up every time you shit yourself. I was a baby. Oh, you had accidents until 5th grade. One time. And my stomach was killing me that day. Як ви розумієте, Якуза у нас такі ось прям... Добре, нам потрібно пробити чим-небудь. Альбо не будем. Альбо я не ведаю. За цигаретками. Прямо з цигаретами бежим. Оп. Тут банда когось збиває. Грошики вибиваємо. Я буду спеціально трошки пропускати, тому що коли, бачите, одразу бачно, де прям важно щось глядіти, а де ні. Тобто ні огучки, нічого, так просто, типу, рандомні чели і... Трошки, я щиро скажу, допомагає. Я спочатку мені такое не подобалося, що така, ну, скоки у якості, так? А потім я зрозумів, що, о, гэта може бути не важно. Коли вельми хочеться, можна глядіти, але не обов'язково.
Бла-бла-бла, музика, бойка. Ну, літерально яно, так. Здольності нам зараз дадуть. Нам потрібно використовувати МП, Mental Points. А у нас покуль здольності не той капшмат. Давайте ось это. Оп. Минус один чел. Наклали на нас. А, можна блокувати, так, докладно. Дякую, велике, що гульня, що нагадала. Блин, не атрымалася ў мяне парырываць. Каб вы разумелі наконт таксама актыўных штук. Экспедыцыя з 33 не была першая, далёка не была першай наконт актыўнасцяў нейкіх падчас боек. Дарэчы, вось гэтая бойка тут даволі актыўная для JRPG, потому што персонажы перасоўваюцца, асяроддзе ўплывае, мы рэальна змагаемся там, дзе мы змагаемся. Нічога мы не трапляем на нейкую асабістую, асобную нейкую арэну, бо для бойкі. Вырятовали чела. Ён, карацей, займаецца зусім не справамі якузы, я так скажу. Але ідзем далей за гэтым самым. Планджер, я забыўся, як хрень якой прабіваюць. Вантус, во. Toilet plunger? Yeah. If you have one, could you run into Shangri-La? Just buy one for them. They raised you for crying out loud. A man your age should be sending money to his family anyway. You think I can afford that? I'm barely scraping by as is. Well, then you need to leave that sorry Arakawa family and join a family with some real push, kid. Каб вы разумелі, знаёмы яго у гэтым самым, якая цыгареткі прадае, ну, тому што ён тут усіх ведае, і яна яму кажа: слухайце, вось гэта твоя сям'я Аракава, вось гэты клан маленькі, так? Яна кажа: ты неправільны просто якуза, ідзі, блин, і зарабі грошай нармальных, ідзі ў нармальную бандыцкую сям'ю, і там, карацей, будь нармальным якузай, што ты як лох. Вось жанчына ў цыгаретнай лаўцы просто кажа яму. You'd be their gopher for a while, but that'd still be better than how you're living now, right? You're an idiot. I swore an oath to Arakawa-san, and I never abandoned him. Aren't you an obedient little dog? Hey, I heard something real cute about you. You're babysitting Arakawa's kid? Ha! Ichi the nanny! Ось яшчэ можа быць важная дэталь, я гэтага, дарэчы, не памятаю. Праца Ічі яшчэ прыглядаць за сынам гэтага самага. Ну, за сынам лідера банды, як яно, Масумі Аракава, які. Вось, і яго сын, па сутнасці, яго ўжо ўзрослы. Ну, яны аднолькавыя. Нас ніхто не паважае, ніхто. The young master's the same age as me. He's not a kid. Young master? What is this, the 18th century? Besides, I'm not babysitting him. I'm his caretaker. He's been in a wheelchair since he was a toddler, you know? Oh, so he needs a big, strong Yakuza at his side. Яго сын, ну, хоць і таго ж ўзросту, але ён у вазку ездзіць. Arakawa's going soft in his old age. Surprise, surprise. Hey, try saying one more word about Arakawa and see what happens. Hey, Aniki. Англамоўнай якузі. Я спецыяльна ангельскую паставіў, таму што іх па на фоне ім будзе складана сачыць увогуле. Калі хаця б базовыя веды ангельскай хоць трошкі дапамагаць будзе. It all worked out. See, they ain't so bad. Dude, there's no reason to be happy about it. If we don't score big on our next job, the captain's going to kill us. I know that. What is our next job anyway? На Last Train Home адправляецца 1000 цяка Mark вяліка. borrowed 500K from a loan shark and hasn't paid back a single yen. And apparently, he's immune to Yakuza threats.
We thought we'd give it a shot, so we bought the loan. Well, let's go, man. The dignity Яны of перавыкупілі даўгі і паспрабуюць выбіць зараз 500 тысяч йен з нейкага хлопца, які не жадае аддаваць. By the way, Captain Sawashiro said to pull out all the stops to get this money back. So we might have to rough him up. All right, so where's this clown now? I hear he hangs out around Public Park 3 a lot. I'll go on ahead and scope it out. Meet me over there, okay? Паспрабуем выбіць даўгі. Таму што патрэбна да канца, да новага года, 2000 года, пакуль ён не наступіць, патрэбна неяк закрыць нашыя даўгі перад капітанам, які ў нашай бандзе. Чаму мы сябруем з Гаем Ф'юрі? У мяне пытанне, чаму ён з намі сябруе? Is our guy here? Sure is. Look over there. That's Hiratsuka. That dude, huh? Do you know him? Forget it. Let's go. Hey there, Hiratsuka-san. Enjoying a little break, are we? Having a smoke while your moocher ass still owes a ton of money? Oh, you think we won't beat you to a pulp? That other family went easy on you, but we won't. The Arakawa family doesn't fuck around. If you don't want to get hurt, get out your wallet. Hey, you think I won't do it? I can't pay back what I can't pay back. That's all there is to it. I see you're still just coasting on your size, oh great Hiratsuka. How'd you know that nickname? Who the hell are you? Ah, don't you remember, pal? We used to wrestle when we were kids. You thought it was so cool to powerbomb other kids, as long as you were the only one big enough to do it. Oh, I remember. You're Soapy Ichi. And if this guy's your pal, that must mean you ended up in the Yakuza. Shocker. And I heard you joined the JSDF only to flunk out and come crawling back here. Life's a bitch, huh? Yeah, it is. So deal with it somewhere else. No can do, pal. We gotta deal with it right here, 'cause we're Yakuza. See, Yakuza orders are mandatory, and my orders are to get your wallet. So hand it over. I told you, I don't have any money. Come on, great son. Let's make this easy. All I need is your wallet. I don't want to get rough with you. You understand, right? You saying that even a grown-ass man is scared of my power bombs? I'm saying I don't want to see the strongest guy in middle school tap out. Be a shame if that was your peak. Huh. Sounds like Soapy Ichi needs to taste the dirt again. You want it so bad? Try and take it. Here we go. Tag match, Aniki. Not this time. You be the referee. I want him all to myself. Huh? Quit jabbering and let's do this. Come on! Battle is on. Cool. Такі зовсім нечеканий молот. Блін, здольність треба було користати. Так, давайте здольність. Ау. Давайте предмет. Анигири з'їдім. Ау. You're still pretty strong. Він знову замаскировався під японця, дик навіть тата, хто його, невідомо. І навіть маті з маті там складана. Beat me up if that's what your boss wants, but don't take my money.
Well, looky here. He did have the cash. This fucking lowlife had no intention of paying it back. Hey, wait. What are you doing? Aniki! What? Just getting all the junk out of his wallet first, man. Looks more like money to me. All right, great son. Like I said, I only wanted your wallet. Huh? Oh. Okay. Okay, let's go, Mitsu. Hey, Aniki! Ось, не зовсім Ічі описується у Якудзу, зовсім. Why did you take the money? Hiratsuka won't screw us. He'll pay it off if we just give him time. How you figure that? You think he's out here working his ass off, doing construction on New Year's Eve just for fun? Didn't you notice what he was smoking? It was just a nub, man. He obviously just picked it up off the ground. Why'd he do that if he had so much cash? Because it's New Year's. He probably wanted to buy his mom a nice meal, so he got some cash out of the bank, you know? That doesn't mean it's okay to be late on his payments. Look, you know that old candy shop just past Showa Street? Yeah, it closed last year, right? What about it? Hiratsuka's mom ran that shop. Really? She closed it because she got sick. Real sick. Третя маці гэтага хлопца, яна захварэла, і ён, вось гэты чэл, якога мы зараз збілі, ён паглядае за маці і спрабуе хоць неяк грошы сабраць. І тыя даўгі, які ён набраўся, ён рэальна не можа выплаціць. Гэта яго, можна сказаць, апошнія грошы, і на цыгаретку, якую ён курыў, гэта была літаральна з зямлі падабраная цыгаретка. Dude, if we go back empty-handed, Captain Sawashiro's gonna kill us. We're not going back empty-handed. We were asked to snatch the dude's wallet. And look, that's exactly what we snatched. You know that's not what the captain meant. Hey, speak of the... У іх сапраўды так цёпла ў канун Новага года. Японія вельмі доўга расцягнутая у прасторы краіна. Калі я зараз не памыляюся, яна цягнецца тыпу ад самага южнай краі. Ну, калі вы прыкладзеце тыпу на мапах, якія параўноўваюць памеры, паспрабуйце перацягнуць Японію і працягнуць на Еўропу. Вы зразумееце, што гэта будзе краіна, якая па даўжыні ад Італіі да Нарвегіі. Штосьці такое. Вось, таму у іх яны праходзяць праз шмат зон цяпла, ну тыпу вось гэтых, і вы разумееце, якая разбежка можа быць. Гэта вельмі залежыць ад якой частцы Японіі, пра якую мы кажам, таму што рэальна нават японцы ўнутры Японіі яны мігруюць і адаптуюцца да іншага клімату ўнутры Японіі. І гэта мы улічваеце яшчэ каля іх Ціхі акіян, які можа прынесці што заўгодна і зусім вельмі вялікія перапады чаго-небудзь, ну тыпу настрою ў надвор'і. Вось такая вось штука. Так што, ну так, іх можа быць так цёпла ў Новы год. І я думаю, я просто не ведаю, ну канкрэтна гэта ж яны ў Токіо, я так разумею. Вось, але цалкам магчыма лёгка. Ну, тыпу, прям лёгка, без праблемаў. Devil. For real? Hello, this is Ichiban. You're slow. I told you to pick up within 2 rings. Sorry, Captain. Don't tell me you're still out there doing collections. Just finished up the last one, sir. I'm about to head back to the office. Што цікава, яны вярнуцца і па сутнасці нічога не вярнуць. Right now you should be with the young master. Yeah. Ён яшчэ спазняецца, каб за сынам праглядваць. What good is that? He still has to wait for you. Why are you always slow as shit? I'm sorry, sir. Just move your ass and don't take him anywhere dumb or dangerous. If anything happens to him on the Я думаю, горад, я думаю, што гэта Токіо. 1,000 times. Yes, I know that, sir. Ну, раён Токіо нейкі. Таму што яны у тэрмінах раёнаў кажуць. Я сумняваюся, што там, я не памятаю, наколькі у Японіі гарадоў такіх памераў, як Take Токіо. this back to the office for me. Oh no! I'm not gonna be the one to hand this in to the captain. You just let me know when the young master lets you off your leash. I'll kill time until then. Ён такі, на, трымай, карацей, 0 грошай, вось табе пусты гаманец таго хлопца, і сам разбірай, ну, і тыпу, ідзі, аддай гэта капітану, і ў выніку ўсё скідваецца на таго хлопца. На сябра нашага. Ну ладно, мы зараз ідзем, нам трэба трапіць хутчэй, як мага хутчэй, да маладога майстра, як яна яго называе, таму што мы спазняемся ўжо. Так, ну тут у нас адзіная кропка хуткага перасоўвання.
miss? Нешта зламалася гэта. I mean, have you seen Masato Arakawa? I'm very sorry, but I haven't seen him today, sir. Damn it. Sorry I'm late, young master. Something came up while I was doing collections. Anything else you want to announce? Sorry. І чи настолькі як залог, што бегае па справах, ён прям, мне падаецца, самы простенькі чел у сям'і. Прям самы простенькі. Лашок такі на гэтых самых, якога ганяюць просто паўсюль. Of course not. It's Yumino-san's birthday, right? You didn't come without a gift, did you? No, I brought something. It's just I didn't have much, so it's not the greatest. Whatever. As long as you didn't tell Dad about this. You didn't. Did you? Of course not. If he asks where we went, just tell him we went shopping. Yes, sir. The old fool. He still treats me like a child. He's just worried about you. You mean a lot to him. Don't talk like you know me. Sorry. You okay, young master? I'm fine. We're almost there. Wait, don't go in yet. Duck in here for a sec. Okay. What is that? The latest and greatest ephedrine injector. I had it imported. It's a specialized performance enhancer. It stimulates the sympathetic nervous system, so even someone with my condition will be able to stand and walk just like anybody else. The effect will be immediate, but it won't last more than a few hours. But how did you get something like that? Today is my woman's birthday. I can't embarrass her by going in there like this. That sounds crazy, though. Don't you think it's kind of risky? No. It just hasn't been approved for use in Japan. That's all. Inject it here. Huh? None of this sounds good to me, young master. We don't really know what else it might do to you. You're a fucking wuss. Young master? Young master? Вітаю, Метайгорій. Скримак. Нет, Смок, Якуза зусім не сур'ёзная. Месцамі сур'ёзная, але па большасці гэта не сур'ёзная абсалютна гуня. Гэтыя катсцэнкі гэта самае сур'ёзнае, што вы пабачыце. Ну, тыпу, гэта прям самае сур'ёзнае, што можна пабачыць у гульні.
У астатнім гэта іронія. Young master? Welcome. Good evening, Masato-san. Oh my goodness, are you all better? I can't believe it. Hey, where's Yumino-san? We'll call her as soon as we can. Soon as you can? You better mean now. Well, you see, she just sat down with another customer. She's been very busy today because it's her birthday. Hey! I just need a minute with him to explain our situation. Don't worry, I'll be nice. Hey. Уколол сабе нейкую хрень, каб потым увесь вечар сядзець на канапе. Па сутнасці, глядзіце, гэта у японцаў ёсць такая хрень, я не ведаю, як яны называюцца, але па сутнасці гэта як бы кафе з жанчынамі, то бо каб пасядзець і там яны як бы паразмаўляць. Вось, я не ведаю. Ну, мне складана патлумачыць, я як бы сабе гэта вельмі умоўна прадстаўляю. І карацей, жанчына, за якой сустракаецца яго майстар, так, яна якраз таки працуе у такой штуцы. Ну, як бы, і яна, у яе сёння дзень народзінаў, яны прыехалі сюды, вось, і, па сутнасці, ён спецыяльна сабе ўкалоў, каб для яе выглядаць, ну, лепей, скажем так. І гэта нейкі лек, я там не запомніў, які дакладна, які дазволіць яму пару гадзін хадзіць, але зараз яна занята з іншымі кліентамі, то па сутнасці яго не тое, каб тут супер прям чакаюць, яна проста будзе абслугоўваць яго як чарговага кліента. Ну ось. Карацей, ён спрабуе з ім дамовіцца, але ён кажа, ну, ідзі сам яе пашукай. Вось. Ейшашная. Ну, прыкладна такое. Я не ведаю, як гэта патлумачыць па-іншаму. Вось, па сутнасці, патрэбна проста пашукаць. Я па памяці, можа быць, нават адразу нас сюды прывяду. Па-моему, вось гэта яны, не? Не яны. Так, пробуем знайсці дзе-небудзь. Вось. Sorry it's so busy today. Nothing to be sorry about. If you didn't have customers on your birthday, I'd have to assume everyone else here was blind. Who are you? Well, how should I put this? I'm the young lady's escort for tonight. Ichon, what are you doing? I believe this club is first come, first served. No need to make things complicated. Let's just say we came first and leave it at that. You understand. What the hell is this? I'd ask you the same. You're the one being unreasonable. What? I have reasons, so shut up! This is ludicrous. Ludo, what?
Use some normal-ass words. You said you'd be civil. You're causing a scene, you moron. Sorry. Please excuse my companion here. He's usually better behaved. I find that hard to believe. This place doesn't really do the first come, first serve thing. You see, in this industry, they can't treat every customer equally. The guys who spend big get better service. It's supply and demand, that's all. That's so. Besides, that's my girl. I see. I knew you'd understand. Since I've disturbed you, would you let me buy you a drink? Pick anything you'd like, and don't worry about the price. No, thank you. I don't need a drink. Not the drinking type. Well, then you'll be needing this to try your luck with another woman. I couldn't accept that. Please, I insist. Why insult me by refusing? How about... No, thank you. My position requires me to exercise some level of discretion when accepting gifts. Where do you get off acting so high and mighty? You've got guts. I'll give you that. What's your name? I suppose you won't stop bothering me until I show you. Полицейский департамент Токио. Unfortunately, I also have to be discreet about who receives my business card. Wow. Are you even allowed out this late? At a place like this? No law against it. Now, why don't you take the lovely lady back to your seat already? Там, типу, прям з головних ніяких позицій важних. Happy birthday, Yumino-san! Such fancy drinks, Yumeno-san. You spoil us. Thank you. Hey, aren't you thanking the wrong person? He's right. You two should thank the man who bought them. We're very grateful, Masato-san. Whatever, it's fine. I mean, it is the most expensive bottle in the house. Only natural they'd forget themselves a bit. How often do they get drinks like that after all? Young master, I'm sorry about all that earlier. That guy thinks he's too good to accept my generosity? Not like he can afford to as a cop. Does he come here often? No, this was his first time. So, Yumeno-san, what did he get you for your birthday? Oh, stop. Just the fact that he's here is enough for me. Really. Aw, you two are so cute. I'm jealous. I want a boyfriend like Masato-san. Eiichi, show her yours first. Sure. I'm not really used to this kind of thing, though, so... Just do it! Sorry, I know it's not much. What is that? I had a lot of trouble figuring out what to get you. And you're the young master's woman. I mean his girlfriend, so that's even harder. But this was the most expensive one they had. I promise. What? No, it's just... My mother has the exact same one! Huh? Hey, come on. The name Ichiban means the best. But I guess there's no accounting for taste. We should start calling him Ichi Bad. Am I right?
Masato-san, you're so clever. Yeah. Well, what are you gonna do? Here. Oh, wow! No way. Is this real? That's my girl. I knew you'd appreciate its worth. How much was it? About the price of a condo. A high-end one, not just some dump, of course. Thank you. I don't know how I could ever repay you. Don't worry about it. I guess my next gift will have to be an actual condominium. For us. Yubino-san, can I have you at the front for a moment? Really? Can't you read a room, kid? Ichi, don't start another fight. It's the lady's birthday. Let her go. She's just in high demand. Right. Excuse me. I'll be right back. It's okay. Take your time. He's so nice! Well, back to drinking. You have a captive audience for all your bullshit stories. But I don't want to just talk. Let's do something more intimate. Well, we'd have to ask Yumino. Oh, she'd kill us for sure. But I'd still enjoy being your girl while I could. I think I had one too many. Some wingman I am. Horinouchi-san, wait! Please, wait! I'm going home. I don't even want to breathe the same air as that punk. Who the hell is he? Masato-san? Well, he's the son of a Yakuza. How do you stand the man? Well, of course, to you, he's not a man. He's a big walking wallet. Stop! This is serious. It's starting to freak me out how much he spends and drinks. Just now, he gave me something super expensive and said next time it'll be a condo. So, you could turn around and sell his trinkets the next day. And if he found out, what do you think he'd do to me? Are you talking about violence? Просто кіно, ну, по сутності так. Перші 2 годинки, 3, там реально все кінцо. Карацей, дзяўчына, з якой сустракаецца, насамрэч, ну, яна яго баіцца, попросту. Ну, то бок вось гэтага сына, якудзы. All that matters is you're not one of them. Now get back out there and squeeze him dry. Okay. See you later. Яна яго баіцца, і ёй абсалютна пофіг на нейкі там пачуццёў нават і блізка няма. То бок, па сутнасці, яго проста водзяць за нос. І гэта ўсё Ічі наш падслухаў выпадкова. Калі што, геймплея будзе і будзе шмат. Проста яно будзе блокамі. Галоўны сюжэт будзе напоўнены катсцэнамі, сюжэтам, драмай, там, нейкімі абсурднымі сітуацыямі і гэтымі усімі разборкамі якудзы. Геймплей гэтай гульні поўнасцю адрозніваецца ад таго, што вы бачыце зараз. How long have you been there? Young master? So, did you finish your business? I'm heading back. Use this to pay the bill. If there's anything left, might as well use it to wipe your ass.
Aniki, are you done babysitting the young master? Yep. Let's meet up at Theater Square and walk to the office. Sounds good. Отправляемся в офис. Ось так вось вечар. І гэта Новы год. Все, разойдитесь, я тут бегу. Спешаюсь на новую катсцену. О, блин. Сутыкнуліся. Выпадковыя бойкі. JRPG-шкі вядомыя гэтым, правильно? Капіталістскі, карацей, чел выклікаў дапамогу. Блин, бонуса не атрымаў. Дапамога прыйшла? Давайте, може, звичайна атака нават хопіць. Так, звичайна атаки хапає їх виносить, не обов'язково ману тратить. Офісныя чели, так, пацучки. Легкие першага там узроўня па параўнанні з нашим третім. Лухта нейкая просто. Вертаемся в офіс. What happened with that porn peddler? Що здарилося з тим челом, який задвігав порно. Зараз на все читають. Тому люди займаються чим завгодно, крім головного сюжету. Ні, мені там сюжет потім закручується. Тобто к нам зараз покриху тільки... Просто він повольно. Він, ось, ну, коли пройти головний там уступ, по сутності, потім цікаво. І сюжет закручується, і персонажі цікаві, там, і події, навіть додаткові квести переплетаються з головної історії. Просто у головний сюжет ти йдеш такі, ось зараз я ожидаю, типу, драми. Типу, мені хапіло абсурда, який я бачив у гульні, там, закидування ворогаў грошамі, выклікання голубей для того, каб яны пажерлі ворага, арбітальных лазераў і свінакапілак, якія ты куды кідаеш ворагаў. Вось калі вам хапіла гэтага, то і вы такія, я жадаю гісторыю пра бандюкоў далей паглядзець. І вы такія, уключыць кінцо, і вы такія, працягвайце кінцо, і вы далей як працягваеце. Гэта прям комплексная хрень, разумееце? Чаго яны до нас даколпаліся за перавышэнне хуткасці? Ну, просто таму, што гэтыя самыя, тут бандіты свае ёсць. Пра голубоў зацікавіла. Ну, голубоў тут ёсць, карацей, маг, ну, бомж. Там, карацей, ёсць бомж, і ён магію выкарыстоўвае, ён кідае зерне ў ворагаў, і злятаюцца голубы і клююць ворагаў. Вось, прыкладна такое. Можна выклікаць там бейсбол курынымі яйкамі, атакаваць ворагаў. Ну, карацей, вельмі сур'ёзныя якудзоўскія справы, как вы разумелі. Геймплей вельмі адрозніваецца таго, што вы зараз бачыце. Мы яшчэ нават не дабраліся да геймплея, па сутнасці. Okay. And how much did you get from him? About that, I gave the money back to the high schoolers who bought the videos. It was Ён a прям fair правду thing to кажа. do, and the kids were grateful to our family. I see. And that debt we bought? Oh, yeah. Went off without a hitch. Here's the guy's wallet. Just as you requested, sir. Мы до сюжета так-то не добраліся. Ну, па сутнасці так, мы у завязцы самай. All the money's there, including interest. Ён грошы, хутчэй за ўсё, узяў у маладога майстра і перадаў назад. Wow. Excellent work. Is that what you thought I would say? О, блін. This bill strap is from the young master's bank. О. What's the real story? Ён раскусіў, таму што ён не зняў вось гэтую, ну, хреньку. Ну, па тыпу, і гэта з метка з банка, якраз такі ён зразумеў, што гэта грошы ад сына главы клана. There is no real story. The young master gave that to me. I swear. He gave it to you.
О, зараз йому прийдеться. Я думаю, що ми поспитали його, каб він дав нам гроші, але... Ён занадта гордий, зараз ён зробіць ситуацію горшай для майстра і для сябе тым, што пачне расказваць праўду. А майстар нават пачатку казаў, нікому не кажы, што мы былі у гэтым самым паехалі да той дзяўчыны, таму што па сутнасці, так разумею, там з татам канфлікт нейкі наконт яе. І хутчэй за ўсё тата меў рацыю, а ён яго не слухаў. Майстар, гэта малады хлопча у васку, ён яго не слухаў. What's that look? Pretending it didn't hurt. You don't even know pain. Not for a Yakuza anyway. A Yakuza takes real responsibility. Hey! Bring me the knife. Do it. What's wrong? You don't know how real Yakuza atone? Fine, I'll show you. If you're lucky, it'll slip right between the joints for a clean cut. If you're lucky. Good to see you, boss. Welcome back, boss. Welcome back, sir. Ichi, walk with me. Yes, sir. Boss, you saved my ass back there. Can't you at least try to get along with Joe? Oh no, he hates my guts. Just because, well, I'm not much of an earner. Try putting yourself in his shoes. He's doing his duty as a family treasurer. Sure, I know that, but it's like we just have different visions of what a Yakuza should be, you know? To me, it's more about duty and standing up for people, not money. And it's okay to see things differently. That's the strength of the Arakawa Party. Sorry, party? It's not so different than those games you like, is it? Everyone has a certain skill they bring to the table. Some people are like you, charging in head first without a thought. Others cover your ass, like Mitsu. And some are better at cracking the whip. That's Joe. All of these people keep the organization running. Yeah, and you're the king of them all. The king? To me, all of you are more like sons than subjects. Speaking of, you looked after Masato today, right? Yes, sir. Sorry to keep asking you to help me with something so personal. How was he? Fine. That's good to hear. These days, he doesn't even answer my calls. I may be king of the Arakawa family, but to my other family, it's nothing but a title. Well, Ichiban, why don't we go get our last meal of the 20th century? Yeah, sure. Ён яго пацягнуў паесці, па сутнасці, і выратаваў таго, каб яму палец адрезалі. Guess nobody cares about PDA on New Year's. That reminds me. You find yourself a girl yet? No, sir. I'm like a reverse chick magnet. Don't be so quick to throw in the towel. Easy for you to say. You probably had girls all over you at my age. What? I won't abide such slander. Oh, You use the past tense. Going silver has only made me a bigger hit with the ladies.
Of course, of all the women over the years, there was only one. Just one I might have started a family with. Yeah? Yes. Masato's mother. Oh. I've never told you the details, have I? No, sir. I do know that she passed away. Yes. Let me start on... Зараз яшчэ і флешбэк на 24 гады назад пойдзе, каб распавесці гісторыю гэтага чала. Ён працаваў на сям'ю Хікава. She was the young master's mother? Just listen. I love someone else. Her name was Akane. Uh-oh. Little Kitty Big City отправляется 1000 дяквелика. I thought if I ignored my boss's daughter, she'd get annoyed and dump me. The whole time, I was dating Akane in secret on the side. I remember the moment she told me she was pregnant. Ён ажаніўся на дачцэ, яму гэта самае, тата, ну, карацей, лідар клана таго Хікава, сказаў, прапанаваў ажаніцца на яго дачцэ, ну, вось гэтаму чэлу. Але ён ужо сустракаўся з дзяўчынкай Аканай. І справа ў тым, што ён не парваў за Аканай, ён думаў, што Акана сама сыдзе, тыпу, ведаючы, што ён ажаніўся, па сутнасці, на дачцэ, ну, там, лідара клана. Вось, але яна не сышла самастойна, і ў выніку гэта працягвалася ў іх адносіны ў сакрэце, і ў выніку яна стала цяжарнай, я так разумею, з гэтым хлопчыкам, які у нас зараз вырас ужо даўно-даўно. I knew right then what I needed to do. I had to step up as a man. Problem was, I couldn't find the right moment to tell the boss about Akane and our child. By the time I worked up the courage to tell him, Akane was almost due. So I got down on my hands and knees and told the boss I already had a girl. He didn't let you off easy, I take it. Oh. He had his guys beat the shit out of me. I entered the new year barely able to move. If only it could have been over and done with then. Huh? The boss gave an order to the family. An order to kill... Сям'е быў даны загад забіць Акана, тому жанчыну гэтую. I couldn't believe it myself, but he was serious. Even though we were a small family, we were very good at making people disappear. And when we killed, the body was never found. That's what was waiting for Akane and me, for bringing shame to the patriarch. To this day, I have no idea how I got out alive. When I learned what was happening, I fled. I don't think they expected that after how badly they beat me. At the same time, Akane was at the hospital having the baby. I called her and told her to leave as soon as possible. I knew Yakuza were already on their way to the hospital, so I made a plan. I told her we could meet at this cafe, so we could skip town. Cafe Alps? Яны дамовіліся сустрэцца ў гэтым кафе, у якое яны зараз пайдуць, у італьянскае. Вось, піцэрыю нейкую. Яна цяжарная ўжо была, Акана, яна была ў шпіталі. Ён ведаў, што забойцы ад якудзы збіраюцца адправіцца, ўжо былі на шляху туды ў шпіталь. Вось, але ён сказаў бегчы, бо яе там застрэліць, проста заб'юць. Вось, і яна, карацей, збегла, і яны дамовіліся сустрэцца ў гэтым кафе. Каб разам збегчы. Вітаю, ВРВ Геймінг. Вітанки. Akane? Hello? Where are you? I thought they caught you. Our baby is here. Huh? Our son. What? I got away, but they're not far behind. I have to keep moving.
Where are you? I'll come get you. Shinjuku Station. By the lockers. Okay, stay there. Try to blend into the crowd. Leslie, they're here. What do I do? Akane, they're looking for a woman with a baby. Hide him in a locker and walk out. Keep a low profile. Put our baby in a locker? What are you saying? Don't worry. I'll come get him as soon as I can. Once you're in a safe place, call the manager at Cafe Alps. Tell him where you are. Now hurry. Put the baby in a locker. Я вам сказав їй покласти дитёнка яна зараз на станції, і там ёсць те самае шафы, вось, каб рэчы захоўваць. І ён сказаў, каб яна схавала, з-за таго, што як шукаюць жанчыну з дзіцём, то ёй патрэбна схаваць дзіцёнка у шафе. Вось, і ён потым забярэ яго. Hey, there she is. That's her. Go, go, go. Hey! Akane! Where's the woman? Damn it! Where'd she go? Hurry up and find her! Shit! На Total War Empire отправится 10 000. Дякую велике. Hold on! I'll get you out! What's going on? You're so crazy. Damn it! Open, you piece of shit! Open! Should we call the police? This is my child. Hey, are you okay? Damn it! Move! Move! I rescued our child and ran to a hospital. The doctor examined Masato and said he had multiple organ failure. З-за таго, што ён замёрз у гэтым шафе, то ў яго былі праблемы. І ён з-за гэтага... Ён ледзь выжыў, але з-за гэтага ён у васку. And apparently, if I had found him 5 minutes earlier, it could have prevented the complications. Boss, it wasn't your fault. I mean, you got there as soon as you could. I just want to apologize to you. You're burdened with Masato's care because of me. I don't think of it that way, sir. I never saw Akane again after that. She ran to a bar she knew, but the Hikawa family was already there. Ну і Акане зникла після гэтага. They were taking her away. І амаль 100% забілі яе. A few days later, the patriarch and several of his men disappeared.
The Hikawa family had ceased to exist. Але потім яшчэ і лідар патрыарх знік нейкая разборка паміж якудзамі, хутчэй за ўсё адбылася. У выніку сям'я Хікава ўвогуле была знішчана пад корань. There's something I've always wanted to tell you, even if only by oath. I consider you a son as well. Oh, jeez, sir. That's... Well, enough gloomy talk. Let's eat, I'm starving. Me too. Нагадываю, гэта 99-й год, і у нас толькі самая завязка сюжэту. Полторы гадзінкі мы пакуль завязачку глядзім. Самая завязка. Well, seeing as I'm the king and all, how about we feast on the king of Chinese... Ён прапануе яму паесці тую ж самую качку, якую ён збіраўся з татам есці, калі яго забілі. No, not gyoza. Peking duck. Duck? Is that even edible? Mm-hmm. The duck is dried in the sun, then roasted. And the skin comes out so crispy and delicious, you'll love it. You peel off the perfectly brown skin, wrap it in seasoned dough. Then your mouth is filled with the sweet and spicy fragrance of the sauce. Damn, that does sound good. Yes, which is why in ancient China, only the imperial court ate it. Oh, so it really is the king of Chinese food. Yep. But I wonder if we can find it in Kamrocho. There's gotta be a place serving it somewhere. Мы прям напролом. Бяжим хутчэй до наступнай катсцэнкі. Так, там, в прынцыпе, можна спакойна хадзіць. Мо не варта? Ну, карацей, варта. По сюжэту варта, таму што вы пабачыце, карацей. Тут не хапае паваротаў, тыпу, якраз пад адносінамі. Нам спецыяльна таму так доўга і павольна як бы знаёміць з персанажамі, таму што іх матывацыя потым будзе проста нечаканая абсалютна. Ну, тыпу, што яны будуць рабіць, калі проста ўкінуць калі коротка зрабіць гэтую гісторыю, напрацаваць не будзе. Зачынена. Seriously? Hey, you guys open? We need Peking duck! І Чебан таки придурковато зовсім. It's almost the new year. The employees are probably at home waiting to bring it in with their families. Man, I really wanted to try it though. Another time, I promise. Yeah? Thank you, sir. That duck got lucky today, but he won't get away from us next time. Have a good New Year's, you two. Вибачаюся, это не 99, это 2000, это 2001 надо ходить. Oh, sorry. Be careful where you laugh outdoors. The only time a Yakuza should laugh with his teeth is when he's with family or when he's in deep shit. I know. Right. Reputation is everything for a Yakuza. Got it, sir. Well, since we missed our shot at the duck, shall we go to our usual Oden place? Ну, скачка не атрымалася, пайдуць. Просто у звычайную забегаловку сваю. Год уже прайшоў. Тут будзе таймскіп, і ён уже будзе ў пралогу. What's wrong, Ichi? You look like you're about to shit yourself. Fuck off. Don't you stop by to help out at home every now and then? Not for a while, I guess. You should treasure the place where you grew up. It's not like it was the most normal place for a kid to be. No matter how it happened, home is home. One day you won't be able to go back, you know.
23 years ago, on January 1st, I came into this world screaming inside this sleazy soapland. Я ще один флешбек буде зараз? Ні? Так, нас зараз флешбекне на його дитинство. Нам прям все повністю ведуть, що відбувається кожного персонажа. Soaplands. Even popped me out in one. Then she disappeared. I didn't know that till I was older, when Dad told me. I say Dad, but we weren't related by blood. He was the owner of the soapland that took me in. Don't know who my other dad is. Probably some guy who dropped in for a wham bam thank you, ma'am. Hey! Can someone keep an eye on Ichiban? Oh, come here, Ichi. Hey, it's my turn to hold him. I was raised by this city's working class folks. According to society, all those people who raised me are scum. Well, I suppose that would make me scum too. What? Never! You're everything I want to be! You're like a god! So, first I'm a king, and now I'm a god? When I met you, I had just graduated middle school. After my foster dad died, I dropped out of school and just started drifting. Just picking fights, shaking people down for easy money. But karma always catches up to a dumbass punk. Eventually, I beat up the wrong guy, a Yakuza. So yeah, his crew locked me in a Yakuza office and beat the shit out of me. I thought I was a goner, but I made one last-ditch effort to live and yelled out a name. Arakawa. What? The Arakawa family. If you kill me, they'll hunt every last one of you down. In those days, the name Arakawa the Assassin was like a whispered threat. I didn't give a shit about Yakuza, who they were at the time, but I knew that name. I thought if I name-dropped them, maybe they'd freak out and let me live. You're saying you're Arakawa? A kid like you? But my plan backfired. Big time. Turned out, these guys were in a huge turf dispute with the Arakawa family. One of your little brats damn near beat my boy to death. Says his name's Ichiban Kasuga. Oh, he ain't getting away. Not in the sorry state we put him in. You want him back, you better send Patriarch Arakawa personally. I knew the jig was up. I'd never even met Arakawa, so obviously he wasn't gonna come. Maybe we ought to just kill him, Aniki. Arakawa ain't gonna show his face to pick up his trash. Looks like you're shit out of luck, you little brat. Sorry I'm late. You guys always go this hard on kids? Where's this brat of mine you say you've got? Arakawa-san! The little fuck damn near took our guy out! We can't just hand him back to you without some compensation! Somebody's gotta take responsibility! I see. Well, how about a finger? I'll trade you my finger for him. Sound fair? I'll just borrow this.
Let's go, you little shit. Вось такі вось ён мужик. Для тых, хто не сачыў, Ічібан па сутнасці проста хлопец, які шукаў праблем, ну яго ў жыцці ўсё не ладзілася, і карацей ён шукаў праблем, проста збіваў людзей на вуліцах, і адзін раз ён збіў кагосьці з якудзы. Вось праблема ў тым, што гэта, ну, і яны яго забралі, пачалі збіваць і па сутнасці збіраліся яго прыбіць, але ён вырашыў, што скарыстаецца проста імем Аракава, гэтай самай сям'і Аракава. Гэта па сутнасці сям'я даволі крутая ў той момант сям'я моцная, і ён думаў проста напужаць гэтых чэлаў, ну, імем больш крутога клана. Вось, ён нічога не ведаў пра клан Аракава, абсалютна, ён абсалютна нідзе як з імі звязаны не быў, але ў выніку яму пашчасціла яшчэ менш, таму што тыя чэлы, з якімі якіх ён апынуўся, яны якраз такі мелі даволі сур'ёзны канфлікт з Аракавай за тэрыторыю. І ў выніку яны вырашылі, ну, калі ён адзін з сям'і Аракава, то няхай карацей Аракава, ну, яны у іх па сутнасці закладнік ёсць. Вось, яны гэта вырашылі выкарыстаць супраць клана Аракава. Вось, яны сказалі, што сам патрыарх павінен прыйсці, інакш, ну, карацей, кабзда гэтаму хлопцу. Ну, і ён думаў, ну, ўсё, кабзда, карацей, мне. Але патрыарх, акрамя таго, што з'явіўся, акрамя таго, што ён зразумеў, што ён, ну, гэты хлопец ніяк не мае дачынення да яго клана. Вось, ён яшчэ, і каб выратаваць яго, аддаў свой, ну, мізінец. Вось, адрэзаў сам сабе свой мізінец, каб выбачыцца перад гэтым кланам і, ну, вырашыць канфлікт. Вось такая вось хренатень. Вітаю, Вячеславович, вітанкі. Як там у кагосьці засталіся яшчэ ўсе пальцы, у якузы даволі часта не хапае мізінцаў. Гэта, тыпу, ну... Save your blubbering gratitude. That finger wasn't for you. I'm a Yakuza. For us, reputation is everything. My face, my name, they mean something. What do you think it would have meant if I'd begged them to return you? The whole Arakawa family would have paid for it. If a Yakuza shows weakness, he's done. I did the only thing that would preserve my family's cred. Not the only thing. You could have just said you didn't know me. Why not do that? Why not, indeed? Maybe I wanted to make an impression on a kid who knew my name. And at that moment, I saw my life's path ahead of me. It was following this man. І па сутнасці ён нічога не паспытаў яго ўзамен, але ён сам паспрабаваў, ён вельмі ж, ну, ён вырашыў, што ён стане, ён будзе следаваць за гэтым чалавекам і будзе на яго баку. Ось, ну, па сутнасці так ён трапіў у клан. Back the fuck up. How many times I gotta say this? We got no cups for punks like you. Never mind the kid, Joe. I didn't care how often they ignored me or what they said. I stood outside that office every day. In the pouring rain. Under the scorching sun. Цікаво, што гэты флешбэк больш статычным. Так, тут насамрэч шмат розных прыёмаў. Тут гэта саме прям кіно, ну, тыпу, яны шмат прыёмаў карыстаюць. І гэта не таму, што нізкі бюджэт, яны спакойна маглі зарабіць гэта жывой катсцэнай, яны, ну, гэта спецыяльна вось для гэтай зроблена, так. Kid, the Yakuza isn't something to aspire to. Haven't your parents explained that to you? Яны фаны асасінаў 100%, толькі вы бачылі, як ён выпаў з акна дзесьці на чэла, просто каб спыніць таго гандляра порна? Вось, гэта ж кабзда просто. Ён рэальна асасін. Come on. Sir!
Сёння кінасеанс. Ну, уступ доўгі. Я думаю, што мы рэальна ўвесь стрым будзем толькі гэта самае паглыбляцца ў кінцо. Потым яго менш. Ну, тыпу, не прям зусім не становіцца, але галоўны сюжэт поўны катсцэн, дадатковы контент увесь звычайна з кароткімі катсцэнамі там і часта просто як скажем так, да халеры бюджэту канкрэтна катсцэна ідзе. Ось, але зноў жа, дадатковы контент тут Mario Kart на тележках ёсць ад крамы, ну вось гэтыя вазкі. Ось такое, тут свой убудаваны Mario Kart нахрен. Гэта прям, гэта гіганцкая гульня. Вось. Конечно, можна полностью заняцца толькі тым, што галоўны сюжэт рабіць і толькі касцэнкі глядзець. Ну там ёсць бойкі, патрэбна намагацца, там патрэбна праходзіць узроўні для галоўнага сюжэту. Там нармальна збалансавана, але гэта зусім не абавязкова. You came here alone on New Year's Eve. That means you're looking for one thing. Leave me alone! Quit acting like you're too good for us. Let's have some fun. Толькі ў гэтай частцы такі стылёвая статычная анімацыя. Не, там флешбэк быў. А так увогуле стылёвая гульня увогуле і ну просто кожная частка гэта прям крупны тайтл. Ну, Like a Dragon увогуле, ну Якуза. У Японіі гэта гіганцкі тайтл, які прям, ну, кожная частка гэта прям легендарная. The hell you say? Keep out of this. Who the fuck are you? Tojo clan, Arakawa family. Now get your drunk asses away from the lady here. Time to go home and listen to the New Year's bells like good boys. Hold on. Are you guys Yakuza? They've gotta be. Look, he's got the hair and everything. Yeah, plus they're wearing costumes straight out of a mafia movie. You fuckers better not be making fun of us! Hey, boss, leave this to me. It's been a few years since I saw you fight. Hopefully you're stronger now. Just wait till you see what I can do. Let's do it. Так, добра, давайте ляснем адразу нашим. Ось гэта паспробуем выбіць аднаго. -1. Не паспеў парырваць. Давайте так само. Мана нам, по-моему, ресетится по выгляде. Вось, вырубили. Блин, он поднялся уже. Я могу его атаковать неяк додаткова? Это был таунт, я зараз згубіў контроль над Ичибаном, і ён сам ему навалял. Тут есть классы розныя, толькі класы не ваши звычайныя, вось гэта там рыцар, клерик і іншыя. Тут есть класы, каб вы разумелі механіку Якузы, я зараз вам рассказываю про геймплей, для якога мы, может быть, доберемся, может быть, не. У вас есть класы, вы можете в любой момент Ичибану выбраць іншы клас, пры гэтым іншыя персонажы маюць 1-2 максимум класы, якія паміж якімі яны могуць пераключацца. Толькі класы тут, яны называюцца праца. І вы можете працаваць гэтым самым танцорам, гэтым самым брейкдэнсерам, напрыклад. Вы можете працаваць шэфам, вы працуеце і вы паляпшаеце сваю працу. І ў залежнасці ад таго, якім вы працуеце, у вас розныя наборы здольнасцяў, і вы фігачыцеся класам абсалютна, ніводны з іх не прасякаецца з класічнымі класамі абсалютна. Яны ўсе абсурдныя, і гэта рэальна проста нейкія працы, якія Ичибан будзе кідацца на любую працу, таму што грошы патрэбныя, і па сутнасці ён будзе атрымліваць сабе новыя здольнасці, наколькі ў яго клас гэта прамацаваны, вось адтуль здольнасці новыя анлочацца. Вось. Мой любім быў брейкдэнсер якраз такі, там рэпер карацей такі. Вось, таму што прыгожая смешная анімацыя крутая. Ну, тыпу, ён рэальна брейкдэнс танцуе падчас бойкі, гэта весела. You okay, miss? Come on, at least thank the boss! It's fine. Just forget it, Ichi. Remember, we're Yakuza. Yeah, I get it. Now then, I'll see you later, Ichi. You better show up at the office next year. Wouldn't miss it for the world.
Good night, boss. You too. Man, he's such a badass. Now, I wouldn't mind another drink. Sir, you have to wake up. Wake up now. Oh, shit. Fell asleep. It's dangerous to fall asleep outdoors, you know. Can I see identification? Identification? Yes, like your license. A violent crime was committed out here recently. Shit. My wallet's gone. Опа, гроши скрали. You see why you shouldn't sleep out here? You need to file a stolen item report now. I'm busy, so you'll have to go down to the station. Hi, boss. First of all, Happy New Year. Sorry to call you first thing in the morning. Я памятаю, наконт гэтага канец стагоддзя, я памятаю, што гэта бо сказаў, так, глядзіце, я памятаю, што ў 2000-м была гэтая вось штука і якая поўная блатаніна, тыпу, я малым тыпу думаў, што 99-м скончваецца і новае тыпу тысячагоддзе пачынаецца. І оно лагічна было. Але потым там нехта, я кажу, гэта мы зноў тыпу вяртаемся просто да размовы і спрэчкі 2000 года. Я памятаю, што гэта літаральна абмяркоўвалася і што тыпу правільна лічыць, што апошні тыпу, ну, насамрэч тыпу пераходу новае стагоддзе пачынаецца з 2001-га. Вось такая была размова. І там гэта такая была хрень, тыпу палова людзей так казала, палова так казала, таму што там тыпу нейкая логіка ў гэтым ёсць. Я не магу яе патлумачыць, таму што я не памятаю, гэта тыпу спрэчка 25-гадовай даўніны. Я не памятаю ўжо. I'm up and ready to seize the day. Can you come by the office? Sure thing. You want to go out for the first shrine visit of the year? No. Just come to the office. Во, Вячеславович сцвярджае, што на канцы 2000-го. Вось, разбірайцеся. Давайте там учаць, як правільна. По-моему, вось реально правильно, гэта, ну, 2001 гэта першы год нового тысячагоддзя, і толькі і папярэдняе тысячагоддзе скончваецца якраз такі ў 2001. Мяне гэта вельмі здзіўляла, я тады не вельмі разумеў, малы быў. Ну, вось як гэта працуе ўвогуле, але, ну, вось так. Нешта паліцыі занадта шмат. Нешта адбываецца. Нешта нейкае, ну, нешта адбылося. Трэба вяртацца ў офіс. Аракава сказаў быць незаўважным, спакойненька рушыць. Таму абыходзім паліцыю. Вось там натоўпы. Пазбягаем натоўпаў, пазбягаем паліцыю. І рушым да офіса. Гэты гук мяне кожны раз пужае. What family you from? Arakawa. And don't you forget it. Oh, yeah, asshole? How about you don't forget your place? Oh, yeah? And who the fuck are you? The Sakaki family, dumbass! Опаньки, набегла. Так, добра, давайте выб'ем адразу нейкага... Я думаю, другого ўзроўня мы можем выбіць адразу прям. Не атрымалася.
Абараніліся, добра. Трэба дабіваць гэтага другого ўзроўня. Не атрымалася блокировать. Оп. Давайте. Может быть, нам нават силы хопить просто атаками звычайными. Так, будет хапать нормально. Опа, ухилились нават. Яшчэ -1. Ёсць. Вітаю, Вулчара. У стагоддзі 100 гадоў і 100-й год у 20-м стагоддзі гэта 2000 год. Угу. Вось такая логіка. Час руляцца, зараз будзем. Даглядзім толькі гэтую катсцэнку. Альбо давайте зараз самы движ, мне падаецца, пойдзе. Давайте, зараз будет движ, давайте тады рулетку прям зараз. Там толькі, па сутнасці, пачынаецца движ. Як бы нам далі завязку асноўных падзей, хоць у нас не збіраюцца кідаць у адкрыты сусветы, нам збіраюцца паказаць, як ужо, як гэта, звычайны сусвет Ічібана пачынае змяняцца вельмі моцна. І мы зараз да гэтага дойдзем, але зараз мы хуценька рулетку крутанем. Што мы робім на рулетцы? Мы вызначаем, во што мы гуляем заўтра, што выпадзе, тое выпадзе. Забіраю я трошкі літаральна праз хвілінку, забяру гэтыя самыя гульні са спісу. Зараз вам пераключу яшчэ. Главное, каб гульня там выпадкова з паузы не знялася. У вас есть апошняя магчымасць закінуць што-небудзь, таму што пасля рулеткі яшчэ мы будзем вызначым, якая гульня ў нас адправіцца вылеціць, таму што гульня на вылет у нас якраз такі Стрэй. Стрэй была прагаласавана вельмі даўно, яшчэ больш за год назад, і яе пункты будуць якраз такі размеркаваны паміж іншымі гульнямі, за якія, старыя, за якія было прагаласавана. Так, пам-пам-пам-пам-пам. Давайте-ка я вам переключу сцену. Оп. Вось оно у нас. І тут усе на месцы, мы готовыя. Зараз я забіраю спіс у нас гулень. Ведаеце, што нулявога года не было. Вось за гэтага, по-моему, уся вось гэтае перасоўванне наперад, яно якраз такі з таго, што нулявога года не было. Першы год адразу быў. Таму і гэтае разважанне там на гэтую тэму. Так, па-па-па-па-пам, я зараз забіраю спіс гулень. На апошні момант закидваецца, на кіп-драйвінг закидваецца яшчэ 500. І ёсць, я забяру. Ёсць, ужо забрана, усё, што будзе пасля гэтага моманту дадавацца ў спіс уже не будзе. Прыбіраем нашыя каапы. Хутенька. Эліас. Пам-пам-пам. Где там? Ось The Guild. Римволт. І ўсё. Добра. Давайте яшчэ стыль нейкі. Падкова. Ось такі, напрыклад. Перамешваем, каб гэта ўсё было больш драматычна, таму што там маленечкія гульні ёсць паміж вялікімі, і мы не будзем ведаць, што будзе адбывацца. Глядзім, што гуляем заўтра. Заўтра у нас будзе Legend of Grimrock. Гэта Dungeon Crawler з пазламі. Гэта у нас ён будзе. Давайте я яго запишу. Віншую Legends of Grimrock. Таксама у нас ужо другая гульня, якая насамрэч мае не толькі шмат пунктаў, наколькі памятаю, так? У Legends of Grimrock даволі няшмат. А чаму мне не знаходзіць у спісе? Legend of Grimrock. Так? Так, Legend of Grimrock. 25, не, нормально, так, 25 тысяч. 25 тысяч пунктаў у яе. Добренько. Записываю яе ў пераможцы. Так. Ёсць.
25 тысяч. И я записываю сегодняшней датой. Ёсць. Яна запісана зараз будзе. Ёсць запісана. Цудоўна. Зараз ужо Пурбай зменіцца. Legend of Grimrock знікне з твайго спіса, твайго, таму што яна перамагла, вось я ты літаральна паспеў за момант. І зараз я вам ваш спіс абнаўлю. Акрамя гэтага, зараз я будем выкидывать, у нас зараз Стрэй збіраецца вылеціць, і я ачышчаю наш спіс. У вас ёсць магчымасць яшчэ захаваць Стрэй, калі жадаеце. Вось. Галасаванне пачалося, яна ўжо выкінута са спіса. Калі вы жадаеце яе ўсё яшчэ пакінуць, то у вас такая магчымасць ёсць, але яна будзе зноў спрабаваць вылеціць ужо заўтра. Я не ведаю нават, можа трэба нешта рабіць, трэба заняцца гэтым, таму што па сутнасці гэта галасаванне не тое, каб мае сэнсу. Вось. З Нокса я спісаў поінты, у сэнсе спісаў поінты. Не, гэта Пурбай пераносіў на Нокс яшчэ з іншых сваіх гулень. Вось ён перакідваў на Нокс, таму так шмат. Яно ўсё спісана, ўсё нармальна. Вось. Пераносы я раблю, але рэдка і толькі, кожны раз асобна як бы вырашаем. Вось. Гульня Стрэй ўжо вылецела са спісу, то бок яна ўжо вылецела, гэта мы выключна вырашаем, ці варта вяртаць туды. Але, рэальна трэба галасаванне проста зрабіць за пункты, каб гэтыя пункты налічыліся на гульню, таму што інакш хрень нейкая атрымліваецца. Вось. Буду перапрадумваць, гэта ў нас усё ў тэставым рэжыме, але пакуль у нас у асноўным усё, што вылятае, тое вылятае. Добренька, ёсць. Legend of Grimrock запісаная. У нас яшчэ і вылецела Стрэй. Вось. Пункты пераразмеркаваліся. Зараз я хуценька прабягуся па пунктах, куды яны ўляцелі. Там іх даволі шмат на рознае паляцець. Просто увогуле варта было бы, каб гэта каманда і потым размеркавала. Па 120 пунктаў раскідала яшчэ на даволі шмат гулень, 10 з дзесятак. Вось. Праскідала нам. Так, а чаму нешта... я бота не адрамантаваў, няўжо я не адрамантаваў бота, чат. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз я... і мне падавалася, я адрамантаваў гэту бота. У нас ёсць памылка ў бота зараз, я прям сёння буду ўпраўляць. Пункты, калі размяркоўваюцца, яны час ад часу размяркоўваюцца не зусім правільна. Зараз. Я прям сёння сяду выпраўлю, таму што у нас будзе цэлы тыдзень мяне выпраўляць. Вось, усё. Зараз трошкі спісу з галасавання зменіцца. Па-іншаму будзе выглядаць. Гатова. Я зараз яшчэ раз вам спіс абнаўлю, бо я не... там не зусім правільна залічваецца гульні, якія размяркоўваюцца. Так, вось, абнавілі. Добренько. Так. Я переключаю у нас назад. Давайте далее глядеть катсцену. Adorable Adventures выйдзе 30.04. Я нічога супраць не маю. Цудоўная гульня, файненька, добра паглядзелі дэмку. Была прыемная. Так-то вам нішто не забараняе працоўваць гульню, якая яшчэ не выйшла. Вось, можа быць, я проста сабе адзначу, што мою дакладную будзем у яе гуляць. Вось, я не думаю, што гэта прям забаронна, гэта нейкая ёсць. Вось, так што без праблемаў. Можете працоўваць нават тое, што не выйшла. Good morning. Oh, Ichi. Have a seat. Sir.
Не халеры, ён выкурыў цэлую пачку. І набухаўся нормально так. Stop. Just sit down. Sure. You know the Sakaki family, right? You mean the family we've been fighting with? We're fighting them because of a rumor that they're connected to the Omi. But aren't the Omi all the way out in Kansai? Yes. They control the entire region. They're much bigger than most people realize. The Tojo clan has butted heads with them for years. It's a bitter rivalry. And what? The Sakaki family's cooperating with them? No. The Sakaki family isn't stupid enough to commit outright treason. But they have been selling intel to the Omi for some quick, easy cash. I confronted them about it at an officers' meeting. But their patriarch pretended not to know anything. Bastard traitor. Давайте зараз коротенько палітика ўнутраная. Мы знаходзімся як клан Аракава, невялічкі клан сам па сабе, і мы падпарадкоўваемся больш вялікаму клану Тоджо. Вось. GTA 7 можна прасоўваць? Як бы можна. Просто што, глядзіце, пакуль мы такога яшчэ ні разу не рабілі, просто калі такіх запытаў будзе шмат і да таго, што хрен ведае, калі выйдзе, мне патрэбна будзе спецыяльна чырвоную кніжачку заводзіць, каб памятаць пра гэтыя гульні. Вось. Добренька. Глядзіце, палітычная расстаноўка. Мы невялічкі клан Аракава пад камандаваннем Тоджо. Адзін з кланаў, які таксама падпарадкоўваецца Тоджо, сакрэтна прадае інфармацыю канкурэнтам, яшчэ аднаму вялікаму клану, які якраз-такі канкуруе з нашым кланам Тоджо. Вось, гэта прыкладна такая сітуацыя, такі расклад. І вось гэты наш лідар Масуме Аракава, ён якраз такі падымаў гэтую тэму на злёце афіцэраў, ну то бок у клана Тоджо. І там нейкія цёркі пачаліся. Long story short, they don't like us much right now. But at the same time, they still report directly to our main family. So we need to be careful. We don't want to cause the main family any trouble. That said... Did something happen? 2 hours ago, I got a call from Joe. He shot a Sakaki Yakuza. Really? Карацей, у чым канфлікт? Пачалася, па сутнасці, вайна. Мы зараз у моманце, канфлікта. Нават не вайна яшчэ, поўная вайна, але Джо, гэта які скарбнік гэтага нашага клана, ён там той чэл, які хацеў нам палец адрубіць. Вось, ён уступіў канфлікт з адным з афіцэраў вось гэтага іншага мелкага Сакакі, сям'і Сакакі, гэта якраз такі наша, унутры клана Тоджо, карацей, унутраная разборка адбываецца зараз. І ён застрэліў аднаго з іх афіцэраў, і, карацей, тут пу-пу-пум пачынаецца. Apparently, he just happened to run into one of them. They were both alone, no other men. It was one-on-one. They talked shit to each other for a bit. Then, Joe pulled his gun. Luckily, no one saw them, but the police have already found the other guy's body. It's only a matter of time before they raid our office. Добра, поліція хутчэй за ўсё нас хутка раскрые тут. Word gets out that our captain killed someone from a family above ours. It will be considered mutiny. We'll be expelled from the Tojo clan. Добра, наш клан просто схлопнецца імгненна зараз, таму што калі хтосьці даведаецца, што мы ўнутры клана нейкую такую хрень пачалі, то каб здаўся му клану. Арлев дзядун, не, хутчэй дзядун. Той момант, калі нельга дазволіць, каб Джо ўвогуле пасадзілі. Ichi, would you be willing to take his place? Are
you serious, boss? Ён пытае яго зараз, лідар клана нас пытае, каб Ічі заняў месца гэтага скарбніка і прызнаўся ў тым, што гэта ён забіў. То бок, па сутнасці, прыняў на сябе віну і адсядзеў у турме замест скарбніка. I've been waiting for a shot like this. Ічі ахвотна прымае гэта. It's my chance to finally repay my debt to you. After everything you've done for me. Let him lock me up for 10 or even 20 years. I'd be happy to do it for you. Ichi. Happy birthday, Aniki. Hey, Mitsu. Thanks. Good job surviving another year. We made it to Гэта, дарэчы, яшчэ і дзень народзінаў у Ічыбана. Нагадваю, ён першага нарадзіўся. Damn, you sound pretty bored for a birthday, boy. What's up with you? Hey, you going to your first shrine visit of the year? How about we do Kamaro again? You do it, and have a good time. I'm not going. Huh? Why not? Something came up. Did Captain Sawashiro spring something on you? Yeah, basically. The New Year's barely begun and he's already working you like a dog. No holidays for the Yakuza. We work 365 days a year. So you're gonna be busy all day? Mitsu, how old are you right now? 20, if you really want to know. Why? So in 10 years, you'll be 30. In 20, you'll be 40. Great math, dude. What are you getting at? Just eat well and live life to the fullest, man. You feeling okay? I'll call you later. Alright. Яго сябра так і не зразумеў, што ён дзіўна гучаў, але па сутнасці ён зараз ідзе здавацца паліцыі на 10, можа 20 гадоў. Жадае паесці сабе на дарожку паесці і адпраўляцца па сутнасці ў турму на шмат гадоў. Так. Бяжым да катсцэны зноў. Я казаў пра таймскіп, так? Вось мы набліжаемся да нашага таймскіпу. Тут можна займацца рознымі мелкімі справамі, дарэчы, пакуль мы тут у 2001. Але я ўсё гэта скіпаю, таму што вы разумееце ўжо чаму. Набывае акцыі Apple, гэта надоўга, карацей. Overlord 2 адправляецца для 500, дзякуй вялікі. Yo, hit me with one more. Huh? Sure, coming right up. Another beef bowl. It pains me to say this, Ichi, but you've been banished from the family effective last month. What? I'm banished? If only he'd been from a family outside the clan, I could have merely expelled you. But this man, not only was he Tojo, he reported directly to the main family. But being banished, doesn't that mean I can never come back? Don't worry, I'll be working on that personally. I'll have the whole thing reversed by the time you get out of prison. Thank you, boss. Ён выкінуў па сутнасці. Will work in our favor. The court will go easier on you now that you're. Глядзіце, якая справа. Ён па сутнасці быў, ён як бы, скажем так, іх бухгалтерію падбіў, што Ічі ўжо не член клана яшчэ з папярэдняга месяца, то бок на паперцы Ічі не член клана, але для Якузы гэта значыць, што ён ніколі не зможа вярнуцца ў Якузу, увогуле ніколі.
Вось гэта па сутнасці назаўсёды. Ён, канешне, паспрабуе, ну вось тое, што будзе лідар клана спрабаваць зрабіць, ён паспрабуе ну вырашыць усё да яго выхаду з турмы. Just a civilian. Let them do their worst. I can handle a few years in the can. Вось, так што па сутнасці ён зараз ніякуза ў гэты момант. Ён быў выгнаны з клана, ён адзін і нічога ў яго няма. І яшчэ ён зараз адпраўляецца ў турму. You gotta savor every last moment, don't you? While eating a beef bowl? For sure. Enough stalling. Come back soon. Hey, buddy. Did you ever find your wallet? Well, if not, you might as well file a theft report inside. We find the defendant, Ichiban Kasuga, guilty of murder. He is hereby sentenced to 15 years. 15 гадоў нам далі. Так, і зараз нам прапануюць захавацца. Так, гэта мае захаванні ўсё там ажно з 7-й часткі. Боже, боже. Давайте новае захаванне. Вось сюды. Частка другая. Мы прайшлі поўную частку катсцэны. Крывавае уз'яднанне. 2002. Mr. Box. So you're gonna... Sir, I've completed my quota for the day. May I take a bathroom break? Very well. So, word in the yard is you used to be Tojo Clan. You think you can be the perfect little prisoner and get back on the outside quick and easy? Idiot, you're a murderer. You could act like a goddamn angel in here, but you won't be getting parole for at least 10 years. So I'd say it's in your best interest to get along with us. Not much to say, huh? Hey, what family were you in? That's a simple enough question to answer. Right? The Arakawa family. Arakawa? You mean that little after-school club of a family? Oh man, this is such a letdown. Here I was thinking we had a real gangster in the house. Ён што кажа, па сутнасці, да, ну, з яго погляду, Аракава гэта, па сутнасці, проста клуб па інтарэсах у параўнанні з рэальнай якузай і ўсё гэтая хрень, а Ічібан уж яшчэ нават у гэтай сям'і увогуле апошні якуза, як якуза, ну, па маралі.
Ось. У справі червоних кніжечок. Який стрімер буде крутейший? Той, у кого кніжечка менше, чи той, у которого червонейшая? Я думаю, это залежить від кшталту, короче, кніжечки і її кольору. Это важно. Вона повинна бути максимально кніжечкового вигляду. І, ну, короче, у кого крутей кніжечка, то і головне. I said your family's a bunch of small-time punks. Your patriarch may have been Arakawa the assassin once, but that was a long time ago. I heard he's gone fucking soft now. You got locked up for that washed-up has-been, and you think it means something. Oh, that's so fucking cute. Bastard. I'll kill you! Try your best, little bitch. Ау. Реально кинцо сидишь, глядишь, прям кино-кино. Why'd you suddenly fight back? You took it for a whole year. Those guys had to be taken to the police hospital for crying out loud. You knocked all their teeth out. Мы сбили их, короче, полностью. They were talking shit about my boss. І ён яшчэ год сабе атрымаў за гэта. On the outside? Yeah. They were calling him a nobody, saying all this bullshit about him going soft. I couldn't just let that stand. Well, what's he gonna say when he hears the bad news? He won't hear it. That's why he beat their sorry asses. I'm not talking about that. I'm talking about your sentence getting extended. I don't understand why anybody commits murder in the first place. But if there really is someone out there waiting for you, you should behave yourself. When someone believes in you, try not to disappoint them. Потребую пераклад на кінакіпе для гэтага кіна. Блін, канешне, тэксту тут кабзда. Ну, тыпу, прям... Хаця ён збольшага просты. Плюсы гэтага кінца тое, што тэкст даволі просты. Number 1119. Letter for you. Яны адразу такі падалей ад Ічібана. Someone important. It's from Arakawa-san. Трэба шукаць на чырванейшую кніжку ў цвёрдым пераплёце. У мяне ўвогуле пакуль няма чырвонай кніжкі, я лох. I wanted to avoid writing to you while you're in prison, but today my brush just called to me. If your sentence hadn't been extended, I would be planning your big welcome back party right now. I can't tell you how sad I am that I can't do that. The days have been so lonely without you. Sometimes I think I hear your laughter in the office, but I always turn around and see that nobody's there. Only a parent knows how truly empty a home can feel. Parents are nothing without their children. В 2019 он толькі так вышел. I'm anxiously waiting for the day when I will turn around and see your laughing face. Ён прапусціў цэлую эпоху інтэрнэта, можна сказаць, з'яўлення ўсяго. Зараз уходзіць у сусвет.
The day you get out of prison. Let's get that Peking duck we missed. Boss, I'm so sorry! When I got into that fight, I wasn't even thinking about how long you had already been waiting for me. An extra 3 years I made you wait just because I did something stupid! I'm sorry I failed you. I held you up for so long, but I'm out now! I'm finally back! Did you not know they've gotten more strict about enforcing the anti-Yakuza laws? It shouldn't surprise you that bosses aren't pulling up in fancy cars at prisons anymore. In the letter, he said he'd come for me. Not gonna happen. Just too dangerous these days. Yeah. Thanks for everything. Ён яшчэ і прапусціў увесь заняпад якудзы, як бы, па сутнасці, таму што зараз ужо яны не могуць спакойна там бізнес весці, і ім складаней, то бок за 20 гадоў шмат чаго змянілася для якудзы. You really thought the welcome wagon was coming? Of course, you being in the slammer for 18 years, only natural you'd be a bit mixed up. Gotta say, that's some deep loyalty you've got, waiting for a boss that never even visited you. Who the hell are you? Kanagawa Police. A detective? Used to be. Now I'm just a washed-up DMV grunt. Былий поліцейський його строкає за місце його боса. Guy from the slowest department ever doing here. Come to remind me to renew my license. Is that a service you offer nowadays? I'm here because I have real business with you. You, the murderer, who shot a man on the last night of the 20th century. Heck, I even used some precious PTO to be here today. Well, sorry to disappoint you, but I don't plan on being a repeat offender. That's what everyone thinks when they get out. The moment they set foot on the other side of this fence. Shove it up your ass. You don't know shit about me. You were born and raised in Kamurocho, after being abandoned at the famous Shangri-La soapland. The owner, Jiro Kasuga, took you in. Then he and his prostitutes raised you. Well, after that, it's by the book. You dropped out of school, committed multiple offenses of shoplifting and assaults, then finally joined the Yakuza at age 16. Oh, you had a largely unremarkable career as a member of the Tojo clan's Arakawa family. Well, till the night you killed an officer higher up on the food chain. Then, January 1st, 2001, you turned yourself in at Kamuro Police Station. Then, you were sentenced to 15 years at this prison. After getting an extra 3 years tacked on for bad behavior, we finally arrive at today, where... Красивый холера, который полицейский про нас ведает. 3.5 minutes ago. That about sum it up. Прям максимально. You're my biggest fan for sure. You want an autograph to show your DMV friends? I just do my homework. Great. Whatever. I don't care why you're here. Just get out of my way. There's somewhere I need to be. Oh, paying a visit to the Arakawa family? It ain't none of your business. Just leave me alone. Oh, but actually, it is my business. It very much is. Nothing personal, of course. Now, you're free to go wherever you feel like, but I'm coming with. What? Are you serious? What? Whatever. Do what you want, man.
карацей, гэты працэскі ідзе з намі, щоб куды б мы не ішлі. Просто будзе за намі прыглядаць, яму патрэбна клану Аракавы альбо до нас, незразумела. Глядзіце, якая нюанс. Ён паспытаў фрызуру, якую яна нават ніколі не бачыла. What kind of look are you going for, man? Shut up! I just ended up with a bad barber is all. The hell's your deal anyway? You really gonna just keep following me? I told you, I have business with you. But I'm waiting patiently for you to take care of yours. So, what's next? You're creeping me out, man. Give me a break. Карацей, ён спрабуе дачакацца, пакуль Ічыбан зразумее, што ўвогуле адбываецца. Такая вось штука. Калі коротка, я зараз вам невялічкі спойлер даў. I wondered where you were going. Chikao Suzumori's grave, huh? Hold on. Isn't he the guy that was killed 18 years ago? Yeah, that's right. Okay. So, who killed him? You're looking at him. Get real. You think I'm joking? Let me ask you this then. Why'd you kill him? I've been banished from the Arakawa family, and I was so mad, I just did it. You killed someone just because you were pissed off. What are you, a schoolboy with daddy's gun? Nah, you ain't that immature. Now, if I were you, I wouldn't be visiting the guy's grave. Why do you even give a shit, huh? I know that 18 years ago, Suzumori was shot and killed. But not by you. And yet, you turned yourself in to save your family. I mean, everyone knew you didn't do it. The director of criminal affairs, the judge, jurors. Come on, Kasuga. You served your time. Why are you still lying? Who really killed him? Me. I did it. Well, you're a real piece of work. Well, you're a big pain in my ass. When are you gonna drop the act? My act? The detective shtick. Why are you following me around? There's no way an old fart one breath away from retirement suddenly decides to babysit an ex-con. Who are you really? Гэта хто? Паліцейскі. Па сутнасці, на выхадзе з турмы нас сустрэў паліцейскі, які ведае пра нас да халеры. Ён ведае, што мы не забівалі гэтага чэла, на магіле якога мы зараз стаім, і манумент гэты мы чысцім, так, ну, Ічыбан чысціць. Вось, мы нават не разумеем, ну, Ічыбан не разумее ўвогуле, што жадае ад яго гэты паліцейскі, як і мы, у прынцыпе. І ён просто бясконца такі, тыпу, давай-ка, расказвай, але свае мэты ён не кажа, тыпу, просто ходзіць за намі і паўсюль і сам размаўляе. Вось прыкладна такое. Просто прычапіўся да нас. Вось, а Ічыбан зараз спрабуе неяк гэта вярнуцца ў сваё былое жыццё. Літаральна, першае, што ён зрабіў пасля турмы, гэта паехаў на могілкі чалавека, якога ён як бы забіў. А вось і чалавек. Масума Аракава. Arakawa-san. That's Arakawa. Who's this dude? That guy is Arakawa-san, isn't he? Why are you asking? Who the hell are you? You some kind of reporter? We don't do media, so get out of here. Go on, beat it. You don't understand. I used to be a member of the Arakawa family. If you were from the family, then we would know who you are. I've been in prison for 18 years. I just got out today. If you're gonna lie, you're gonna have to do better than that.
Just let me talk to Arakawa-san. You'll be glad to see me, so let me through. Hey! Hold your horses there, dumbass. You don't know what you're dealing with. Yeah, they're busy visiting an important grave today. Go on, get out of here. I didn't do 18 years for this shit. Step aside. If you don't, they're gonna have 2 more graves to visit today. Ось такая штука. Б'ємося навіть з сям'єю Аракава зараз, каб просто трапіць до нашого босу. Може, Ічі з глузду з'їхав, і тако прямо воно просто подається. Такое я би не виключав, але спойлер, ні, це сапраўдны коп. Ну, ён сказал, что он былый коп, скажем так, Амаль, там, на этом самом. По-моему, сказал. Я зараз. Оп. Мінус гэтай двое, зараз паспрабуем до Аракава дабегчы можа. You bastard. You think you're getting away with this? Oh, you want some more? Enough! Kasuga! Hey, fellas, we're sorry, okay? My friend here, he's a little crazy, that's all. What the hell you say about me? Look, I'll give him a good talking to. Sorry about all this. We'll get out of here. Let go of me, damn it! Don't you get it? That's my boss! Boss! Arakawa-san! It's me! I got out today! It's Ichiban! Ichiban Kasuga! Why didn't he recognize me? You were gone for 18 years. Isn't it possible he forgot who you were? No way! He didn't forget me! I mean, shit! He sent me a letter in prison! I'm sure he just didn't hear me. He's older, you know? His ears are starting to go, and his eyes, too. He definitely heard you. Pretty sure your eyes met, too. No, he didn't! I understand. It's a hard thing to accept, Kasuga. But take a hint. Best case scenario, he simply forgot about you. If he does actually remember you, then clearly he doesn't want to talk to you. That's not true. There's just no way! I know the problem. What now? Полицейский як нянька за ним просто ходить. Why would he be here? Visiting a grave, probably. Exactly. Visiting Suzumori's grave. And I bet if he saw me standing right next to it, he'd recognize me on the spot. Yeah, all I gotta do is make sure he sees me right here, and... Hey, look at that. He's, definitely visiting a different grave. Which one? That's the former Omi chairman's grave. Я наведаю могілкі альянса Омі, і гэта лідар, ну, гэта альянс, які быў якраз такі канкурентам, нагадваю, клан Аракава падпарадкоўваецца Тоджо, ну, як мінімум 20 гадоў назад. Вось, он падпарадкоўваўся, і Тоджо меў канкурентаў якраз такі Омі. Вось, і па сутнасці ён наведвае могілкі сваіх ворагаў. Ось, коп не ведае, як выглядае босс адной з крымінальных банд. Лёгка, без праблемаў абсалютна. Вось, таму што, па сутнасці, Аракава даволі ціхі клан быў, незаўважны абсалютна.
ён ніжэй за радары шмат дзе праходзілі і ну патрыарха яго сярод якудзы плюс-мінус бачылі, але паліцэйскім такога быў такі перыяд, па сутнасці, глядзіце, якая праблема была з якузай у тых же 90-х, там у пачатку нулявых, у сярэдзіне нулявых ужо ўвогуле пайшоў у заняпад, але агулам па сутнасці месцамі якуза мела больш кантролю, чым нават паліцыя, і паліцыя не мела проста з-за таго, што яны абмежаваны былі ў сваіх сродках, яны па сутнасці ні халеры гэта не кантралявалі, там спакойна ў іх можа не быць твара гэтага чалавека, а потым калі яны ўжо ў падполле сышлі, то як хто з іх бос, зразумець даволі складана, і вось зараз ён толькі пабачыў. Тым больш, што ён паліцэйскі, можа быць, які не меў такога доступу. І зараз вызначаецца, што Аракава з'яўляецца афіцэрам іншага клана зараз. Everyone knows they've been at war with the Omi for ages. You must have been a pretty shit detective, huh? The Arakawa family isn't Tojo anymore. Huh? What did you just say? Masumi Arakawa is currently the acting captain of the Omi Alliance. He's the second in command. What are you talking about? That can't be true. I knew you wouldn't believe me. But think about it. Arakawa was the patriarch of a third-string family in the Tojo clan. Not the greatest position, but the tides changed for him 2 years ago. You see, the newly elected governor of Tokyo promised to scrub the city of crime. He started with targeted attacks on all Tojo's sources of funding. He called it the Kamurocho 3K Plan. The hell's that? An anti-Yakuza policy. Keep them hungry, keep them poor, and keep them out. 3Ks. The police started raiding major Yakuza families with surgical precision. Family officers were being arrested one after the other. There was just one exception. The Arakawa family. Huh? That shouldn't come as a surprise. The reason the police were able to destroy the Tojo clan so fast was because they had inside intel from the Arakawa family. Basically, Masumi Arakawa sold out the Tojo clan to the cops. No, he wouldn't! I'm not even finished with the story yet. With the Tojo clan almost completely wiped off the map, the Omi seized the opportunity and poured their guys into Kamurocho. And you know what the cops did? They looked the other way. Arakawa must have slipped them a little something under the table. Like what? I'm talking about a bribe, dumbass. Arakawa slipped the police some cash so they would ignore the Omi Alliance's expansion. And that's how they took control of Kamurocho without spilling a single drop of blood. To pay back the favor, they welcomed. Давайте зараз хутенька. Палітычная у нас гульня кланаў адбываецца. Што адбылося, пакуль Ічі прапусціў усё па сутнасці? Клан Аракава, якому ён пачыняўся, падпарадкоўваўся, яны пачаўся новы лідар паліцыі. Дарэчы, калі вы бачылі, гэта той самы чэл, які ўхлёстаў за дзяўчынай, якраз такі сына Аракава. Карацей, які ўхлёстаў за дзяўчынай сына Аракавы. Вось. У гатэлі. Як вы разумееце, усе персонажы раптоўна ўсё важна, так, яно ўсім разам перасякаецца і стварае нам асноўную базу для наступных падзей. Вось. І атрымліваецца, што гэты чэл прыйшоў да ўлады і паліцыі і прыйшоў з планам знішэння якудзы у гэтым рэгіёне Кукумаічы, альбо як ён яго называе. Вось. І выгнаць па сутнасці клан Тоджо. Яны пачалі поўнасцю душыць на ўсіх кроках якудзу, пакрысе вышчамляць і ў выніку саджаць сем'і гэтых кланаў. Карацей, пачалі прям пазбаўляцца ад іх па чарзе.
Вось пачалі з мелкіх і аслабілі іх фінансаванне і вось гэта ўсё. І наводзіць парадак. Справа ў тым, што тут для лідара Аракава якраз такі ён у выніку па сутнасці прадаўся паліцыі, ён даў гэты самы грош, гэта самае хабар даў паліцыі, ён выдаў інфармацыю і даў хабар яшчэ паліцыі, каб яны праігнаравалі распаўсюджванне клана Омі, якія канкурэнты былыя тот жа, і ў выніку заняў высокую пазіцыю ўнутры клана Омі. Вось такая вось ракіровачка, то па сутнасці ён скінуў усё на клан Омі. Ну, выніку клан Омі стаў дамінировать у гэтым рэгіёне, а паліцыя, хоць і пазбавілася ад клана тот жа і запісала ў сябе ў справаздачы, што малайчынкі такія, яны просто насамрэч замянілі адзін клан на іншы. Вось, як вы бачыце, Ічы ні ў што з гэтага не верыць ні халеры. Masumi Arakawa into their organization as the acting captain. Meanwhile, in the eyes of the Tojo clan, Arakawa had committed high treason. So what little of the Tojo remains will occasionally attack the Omi, but it's pitiful. I'm sorry to tell you all this, but you had to find out sooner or later. Don't let it get you down. It had nothing to do with you. You okay? You feeling all right? Nothing is fucking all right! Yeah, didn't think so. Arakawa-san defecting to the Omi? The Tojo clan is gone? You know what? You're a fucking terrible liar! So you don't believe me? No way in hell it went down like that! Arakawa-san was like the walking image of duty and honor! You saw him! He was visiting an Omi grave. Think about that. That wasn't Arakawa-san! I haven't seen the guy for 18 years, so how am I supposed to recognize him? Now that I think about it, that guy wasn't even wearing clothes that Arakawa-san would wear! You do recall the men you fought identified themselves as Arakawa, yeah? We must have misheard him! Where are you taking me anyway? This isn't the way to Kamurocho! We're going to Yokohama. What? No, I need to get to Kamurocho! I told you, there's nothing for you there. But come with me to Yokohama. As I've said, the two of us have business to attend to. Enough mystery! What business? An investigation. You are gonna help me with it. Ён вядзе зараз расследаванне, і ён прапануе Чібану дапамагчы з гэтым расследаваннем. I'm sorry. Did you think you had a choice in the matter? Soon we'll be in Kanagawa Prefecture, my jurisdiction. Now calm down and let's have some peace and quiet. What? Stop the car right now, or else I'll fuck you up! Hey, Kasuga. If you won't come the easy way, I can make up a reason to do it the hard way. You want that? Oh, now the threats are starting, huh? Well, at least they make you seem like a real cop. Oh, is that right? Yeah, like any dirty cop. You're coming up with some bullshit story to trick me. So what is it you want? For me to do some of your dirty work? I can see right through you, fucker. What family in Yokohama are you from? Wow. I showed you my badge, remember? But I guess there's no cure for stupid. Ha! You think I'm gonna fall for that bullshit? Hey, what do you think you're doing, you idiot? Що взяв та викинув. Where do you think you're going? Kamurocho, obviously! Were you even listening to me? You really need to drop the detective act already. It's obvious you're a Yokohama Yakuza. And hey, at least I'll get one hell of a story out of this, how I nearly got kidnapped right out of prison. Oh, you are such a dumbass. I have to go find Arakawa-san now. He's somewhere in Kamurocho waiting for me. Look, thanks for testing my instincts after I was in the joint for so long. Now see ya. I promise, Kasuga. There's nothing left for you in Kamurocho. Oh, damn it. I thought shit might go sideways. Guess he has to see it for himself. Упс. Караці, ну ён сам поедзе назад там же, дзе ён быў. Вось. Раёну, дзе ён вырас. Толькі вось он зусім уже не так выглядае.
Я нават тэлефонаў не бачыў, не тое каб селфі-палкі. Is that a cigarette? Так, вяртаемся ў офіс. Хоць абсалютна раён не падобны, ну, то бок ён як бы пазнаецца, але гэта рэальна іншы раён па сутнасці. Зноў жа нічога, зноў бежым ад катсцэны да катсцэны. Гэта вось зараз мы трапілі хаця бы ў той часовы перыяд, калі падзеі рэальна будуць адбывацца ўсю гульню. Вось, будзем навёрстваваць, разбірацца ў сусвеце, ў падзеях з пункта гледжання Ічібана, але вось наш былы офіс. Што ў нас тут адбываецца? Нагадваю, ён не член клана, нават калі ён тут знойдзе кагосьці, гэта ніхто, ну, тыпу, ён па сутнасці ніяк не звязаны. This is it, isn't it? Hey, are you supposed to be here? You got any idea what happened to the office that used to be here? Office? This used to be, you know, a girls' bar. What about before that? There was an office here. No, before the bar it was a computer store. Before that it was a maid cafe, and before that... Шмат каго змянілася ў гэтым офісе. A family had their office here. The Arakawa family? Don't you know what I'm talking about? A family? Not a family. A Yakuza office, okay? Anyway, I know it was here. That's too far back even for my old bones. But I'll be honest with you, I don't see how the Arakawa family could have been holed up in a dinky office like this. Oh, so you do know them? I don't think there's a soul on this side of town who doesn't. They're a huge, famous family. Really? Finally, some good news. So where are they? I'm looking for them. Not sure. In this day and age, Yakuza can't exactly be loud and proud, you know. Especially not hotshots like the Arakawa boys. I get it. Okay, thanks. Think you'll find them? Yeah. Well, I'll just ask the old woman at the SIG stand where they're headquartered. О, блін, чел. Спадзяешся, што яна яшчэ жывая, блін, яна старая была ўжо ў момант, калі ты малым быў. Ён зараз да гэтай жанчыны з цыгаретамі пойдзе. Ну вось. Але ад гэтага прыбіральшчыка ён даведаўся, што сям'я Аракава рэальна разраслася. Нашаму паліцейскаму не верыць, таму, ну вось так, як ёсць. Where's the old woman? Ічібан тугаваты. She moved back to the countryside a long time ago. Яна з'їхала з городу. Easy in an old folks home by now. Oh, I see. Hey, do you know where the Arakawa family office is? If you're not making a purchase, I should help the customer behind you. I just want to know where the Arakawa office is. Hey, some of us got places to be. Give me the usual. Yes, here you are. 500 yen, please. Just put it on my tab. Wow. People sure have gotten rude since I was gone. How pathetic. You say something? Where'd you learn your manners, huh? Mom raised you in a barn? Jeez. And you're walking around town wearing a Tojo badge? Oh, wait. It's Omi Alliance. So, you're in the know. What family you from? Me? I'm Arakawa. Oh, nice to meet you, brother. Sorry I didn't know you. Карацей, зараз буде цікава ситуація.
Вітаю, Найнрейвен, світаночки. Аргана, калі можеш, калі ласка, шатаут закінь. Я сёння сніў праблемы з мікрафонам, стрімерскія кашмары. У мяне, да рэчы, ну, блин, я просто рэдка штосьці бачу, сны нейкія, таму такога не было, Але 10 разоў нешта пераправерыць перад стрымом, гэта нармальна. А ты з лёту, так, у беларускую пошчу. Учора на стрыме ў сэнсе быў? Так, я учора на стрыме быў. Так, не дае? Дзіўна. Дзіўна. Карацей, глядзіце, сітуацыя. Ічібан верыць у тое, што ўсё па-старому. За 20 гадоў ні халеры, ну, за 18 гадоў ні халеры не змянілася. Але я нагадую, што сям'я Аракава перайшла з аднаго клана, перайшла да клана канкурэнтаў, па сутнасці. І гэтая тэрыторыя зараз знаходзіцца на тэрыторыі клана ўжо не Тоджо глобальна, як, ну, по тыпу глобальнага клана, а на тэрыторыі клана якраз такі супернікаў Омі. Ічібан у гэта верыць не жадае, адмаўляўся, але зараз глядзіце, якая сітуацыя. Тут за цыгарэткамі прыйшоў чэл з клана якраз такі Омі. Вось, як бы канкурэнтаў. Ічібан лічыць усё хлуснёй, што паліцейскі яму казаў, але зараз ён будзе сутыкацца з рэальнасцю, з тым, што яго клан здраднікаў, па сутнасці. Like hell you are. You're lying out here with the Omi symbols, faking like you're Arakawa. You and that crew that visited the old chairman's grave today? Oh, yeah, there was a big ceremony scheduled. But only the Patriarch and his officers go to stuff like that. Maybe some of their assistants too, but that's it. Damn, you must be newer than me. Tell me one thing. Who's our Patriarch right now? Dude, you living under a rock? Just tell me who it is. It's acting captain of the Omi Alliance, Masumi Arakawa, obviously. Man, Ай-яй-яй. the name of your patriarch? Get your shit together. Hey, you don't order me to do anything. I'm not Omi. Oh, but you just said you were in the Arakawa family. Damn right. And that family is part of the Tojo clan. Вернувся. You sleep talking, dude? Do I look fucking asleep? No, you don't. You must be one of those Tojo pests still crawling around. We've got permission from HQ to exterminate. Так, атрымалася, Аргана. Это не я быў, дакладна. This city is Tojo turf. Not anymore. And you Tojo roaches need to die already. Пам-пам-пам. Let's do it. Cool. У нас пакуль ніякіх здольнасцяў асобна і няма, гэта ўсё даволі проста. Блин, не атрымалася заблакаваць. У мяне мана не толькі бясконца. Мана, дарэчы, даволі важная штука, як у любой JRPG-шцы. Ну, тут не мана, тут mental points. Але паглядзім яшчэ, я буду асцярожненька. Arakawa-san really betray the Tojo clan and run to the Yomi? Answer me! Yes! Aniki! That guy's a Tojo loyalist! Get him! What? Get back here! Пам-пам-пам. Ічібан nothing ever happens, Касуга. Это літаральна пра яго. Абсалютны хлопец такі. Ды не, ўсё, мяне ж не маглі падмануць. Усё вы іх лусіце, гэта не я памыляюся. Опа, памятаце алкагалічку? Вось яна. Яна там невялічкі бар трымала. Баюка тут шык нашмат больш падабаецца за бітэмап з арыгінальных Якудза. Я вось не прапусціў арыгінальныя Якудза, я так іх не гуляў, хоць яны ў мяне ў калекцыі ёсць. Мне вельмі спадабалася вось гэтая частка, у сэнсе таго, як яна, ну, тыпу, гісторыя, чым далей.
тым мне цікавей было. Адзінае, што так, я падзакінуў, не памятаю. Хутчэй ўсё, шмат чаго я гуляў дзесьці, па-моему, у 20-м годзе ў яе, там было трошки не да таго. Гэта яна алкагалічка, і якая там бясконца цыгареты курыла, і ад яго цыгаретамі пахне, ёй гэта не падабаецца, вы паглядзіце на яе. Дзе агучка? Агучка, гэта за таго, што гэта не вельмі важны дыялог, то агучкі няма. Ну, тыпу, максімальна спрошчаныя катсцэны. Ну, то бок ёсць... Японцы часта дзеляць, тыпу, якасць свайго контента, і некаторыя штукі просто максімальна спрошчаныя. Вось. Гарэлка Мічо стала цвярозай. Яе 20... Памятай, там чэло быў, які сказаў, я 20 гадоў цвярозай не бачыў. Ось. Па сутнасці, наколькі якасці, то бок яны спрашчаюць часта, у японцы часта робяць так, што тыпу важны контент, ён тыпу прям прыгожы, прям вось прапрацаваны максімальна ўсяго, а нейкі менш важны, ён можна вось такім будзе, і нават калі вы штосьці тут скіпнеце, гэта ну, можа дадаваць персонажам там і іншыя там дэталі, але ён не настолькі важны, вы можете адразу сказаць, што гэта не супер важны контент. Але вы бачылі гэтыя, блин, катсцэны? У нас па сутнасці 3 гадзіны катсцэн. І яшчэ вот такія прям кінчык-кінчык. Excuse me. Ось, он пытае, што ўвогуле адбываецца камуроча, што здарылася з Тоджа, што ён пропусціў. Ось, але яна поўнасцю пропусціла, яна не... Па сутнасці, яна нічога не ведае. Паразмаўляць з Ушыў. Ушыў гэта якраз такі наш сябра. А, не, пачакайце-ка, гэта я пераблытаў. Ушыў гэта чэла, якога мы ў пачатку збілі, той, які порно прадаваў. Ён зараз гэта часопісы піша. І ён займаецца якраз такі рэпартёр Якуза, ён як бы збірае інфармацыю па Якузе. Thanks. See ya. Блин, до самага як бы абсурда і контенту мы не дабяромся, мне падаецца. Мне варта, можа быть, будзе запусціць захаванне нейкае з 7-й часткі, мы зараз у другой, ну, акта 7-га. Ось, просто каб паказаць абсурднасць боек і наколькі далёка заходзіць, але там магчымы сур'ёзныя спойлеры, лёгка. Мы нават зброю не атрымалі, свой легендарны, яго першая зброя, якая ў Чібана будзе. Ладно, давайте пазмагаемся. Першая зброя, якая будзе ў Чібана, гэта легенда... Ён, па тыпу, ведаеце, як у Артура, там, па тыпу, меч у камне быў. Дык ён, карацей, з гэтага самага у парке дзесьці бейсбольную біту з гэтага... з бетона вырве. Ось, прыкладна так это будзе выглядаць. Ванто з камяня, ну амаль, ну типу там пачынаецца. Па сутнасці, пакуль Ічібан як прыходзіць у сябе, вось гэты момант зараз адбываецца, але потым пачынаецца самая абсурднасць. То бок у нас типу пераход па крыху ў той геймплей, які як бы чакаецца. Ось, ён пакрысе толькі адбываецца. І нас вельмі базавым штукам навучылі. Ось, тут усяго хапаем. Так. Блин, няўжо трапім бойку? Не трапім, прабяжы мімо. Вітаю, Паладзін, вітаначкі. 3 гадзіны катсцэн, дык вось чым натхняўся геніяльны ну так, Death Stranding падобна. Вельмі падобна. Карацей, яго забіраюць фотоапарат. Ён жа рэпартёр зараз спрабуе фотачкі рабіць Якудзе.
О, не-не-не, только не камеру. Оп, камера вырытана. Памперсные войски лютые. Так, гэты, карацей, атрад мужикоў у памперсах, карацей, гэта прям імба. Мне падабаецца, я, по-моему, накапіў і зрабіў там бізнес свой, пабудаваў, і у мяне арбітальны лазер яшчэ можна ў бойку выклікаць. Вось гэта мне падабаецца таксама. Страляеш грашыма, карацей, у ворагаў. Ён пазнаў нас. І голубоў. Ну, голубых гэта, дарэчы, самы просты скіл, нам толькі ў каманду бомжат патрэбна атрымаць. Ну, каб вы разумелі, тыпу, у Ічібана зараз няма ні грошай, ні да каго пайсці, у яго уся сям'я яго, гэта, па сутнасці, прастытуткі ў лазні, і гэты самы, і клан, якому ён, ну, на які ён працаваў там 4-5 гадоў, не, 10-6 атрымліваецца гадоў свайго жыцця. Ось, яны нават пазналі яго. Так. Альянсумі. Справа у чэла, хутчэй за ўсё, клас гэтага самага фрызера, як ён, парикмахера. Цырульніка, вось. Цырульніка, я слово ўсё перабіраў. Эй! Не заблокавал. Блин, мана сыходит. Давайте просто звычайными атаками покористаемся. Моя мана хутка не будет так. Хотя мне, может, обновляете, я покуль мы у тренировцы. Ну, по сутности, у прологи яшчэ. За храстом. Ау. Блин, вы поспробуй там предугадать наступную атаку в такой момент. I can tell you love your job, but you ought to love being alive more. Else who's gonna take care of that precious camera? A real fist fight between the Omi Alliance and a Tojo clan loyalist. Oh yeah, these pics will go for a fortune. Thanks, Ichiban. Hey, hold up! Упс. Ён зараз яшчэ і фоткі гэтыя распаўсюдзіць паўсюль. Не, камера. Камеру шкада. Блин. What the hell are you doing, man? Don't bother that guy. It was your fault anyway. Come on, get out of here. If I see you again, I'm gonna beat the shit out of you. Tough words for a guy who just took off screaming. Yeah, you better run, Kamulop! Kamulop? It's a local mascot they made to improve Kamurocho's image. What the hell is a local mascot? Зараз концепцію інтернету буде спробувати зрозуміти. Remember the internet? It's big now. Use it. Fine. Just tell me what happened to the Arakawa family. And Arakawa-san. You were in that family once upon a time, right? Stop! You gotta know what happened, being a local reporter. I don't believe that Arakawa-san was a traitor. It wasn't who he was. You really want to know why Arakawa did what he did? Because I do have the scoop. I'm not a journalist for nothing. So tell me. When did you get locked up again? 18 years ago. And Arakawa had a son, right? Yeah, the young master. It used to be my job to escort him. I don't know the details, but he was kind of sickly, right? Uh-huh. What do you mean was? Is he better now? Uh-oh. He's dead. What? When? How? Would have been about 3 years after you went into the slammer. As I recall, his condition got worse. There was nothing they could do. Короче, його син помер той, за яким ми приглядали. So I assume. It was more than being fond of him. Arakawa-san would have died for his son. Maybe the loss changed his perspective on things. Nothing worse than burying your own kid. Yeah. I can't imagine how that must have felt. But I still don't see how that would make him betray the Tojo clan.
You don't. Maybe you can't understand, but once you have a child, the rest of your life is over. The kid becomes your life's purpose, you know? So imagine the grief you'd feel if the kid dies. You just keep existing with your life's purpose pulled out from under you. The parents gotta find another reason, any other reason, to keep living. Couple that with the fact that Arakawa is a Yakuza. I think maybe his new reason to live became watching the world burn. He wouldn't. Hey, why don't you give me some info now? You really in trouble with the Omi like those thugs said? Yeah. Then you shouldn't just be strolling around Kamurocho. You still got business here? If not, I'd get out of town. I promise, Kasuga! There's nothing left for you in Kamurocho! But... then where would I go? I mean, I don't know, dude. I'm just saying the Omi are looking for you. So I'd get out of town if I were you. Don't go home. Home? Yeah, the soap land you were born in? That'd be your home, right? Shangri-La. Hey! You're not going there now, are you? Don't do it! Я ему сказал, не иди в лазню. Kill me? Let him try. Так. Блин, реально, я думал, что мы у кацанах будем на 2 гадзіны, 2,5. Я трохи крыху вам гэтага самага геймплея як бы асноўнага гульні пакажу. Але нешта мне падказвае, што не. Хаця бы давайте доберемся до таго, як Ічыбан трапіў на дно, скажем так. Давайте. Я зараз спецыяльна... Тут, па ідэі, па сутнасці, наколькі мне памяць падказвае, то мы недалёка. Блин, прыйдзецца біцца. Давайте здоровеннага гэтага вынесем першую чаргу на рэшту маны. Да, блин, не блокуецца. Мінус гэты. Да. Ау. Мужик на фоне не мог вызначыцца, куды яму трэба, кругамі хадзіў. Я не заўважыў. Я пропусціў. Вось, подняцце ўзроўня. Я думаю, што... на падняцце ўзроўня мне даюць ману поўную і здароўе. Вось чаму мне было нарм. Таму што потым ты такі, блин, я не жадаю выкарыстоўваць усе... Ну, як і шмат якія... Так, тут не прайсці. Шмат якія JRPG-шкі, гэта пра марафон. Як бы вы павінны разлічваць вашы рэсурсы, якія у вас ёсць. Але спачатку гэта не праблема. Перакананне. Во, можна пераканаць харызму. Праз харызму. Блин, гэта мана шмат патрабуе. Давайте просто ударом. Оп, оп, оп. Подобрали контейнер з подлоги и им ударили. Нормально. Это капец тут геймплей. Ты геймплей это не бачыў яшчэ. Вось у чым праблема. Самая основная праблема, што гэта ну реально як бы геймплей такой, як реально гэта гульня гуляецца. Вы яшчэ не бачылі. Это трошки сумуе, хаця ну типу у працэсе калі сам гуляеш сабе, як бы нарм. Так. Зараз тут праскочым 10 у гэтым напрамку, нам патрэбна ў лазню гэту трапіць. Галуба падберам. Я кажу, галубы гэта тут клас мага, і клас мага ён ёсць у персонажа, якога мы сустрэнем. Першы персонаж у нашай паці гэта якраз такі бомж і закрытая лазня, так увогуле. Гэта бомж, і ён якраз такі будзе часткай нашай паці. Гэта першы персонаж, які ў нас прямо ў групу дадасца. І вось ён карыстаецца галубамі. Ён па сюжэту так. Палез зноў гэты паліцейскі. I knew you'd end up here eventually. You again? For real? Unbelievable, isn't it? A neon bright paradise like Kamurocho, and
here's this dark, rotting husk. What happened here? Do you know? There was a Tojo clan civil war. And some moron drove a dump truck through the place. Well, no one's come near it ever since. And now, it's a den for lowlifes and thugs. Карацей, калі была бойка кланаў, хтосьці сюды грузавік урэзаўся ў гэты будынак і, карацей, пасля гэтага ён быў закінуты. It's not the Kamurocho you remember. I know that must be shitty. Не, гэта не той клас мірападзерскі, не-не-не. The new Kamuro police station. Just one more set of prying eyes watching everything in this town. That's because of the 3K plan. Without the Tojo clan throwing their bribes and threats around, the station finally got built. That's why everybody loves our go-getter of a governor. The Kamuro police station is just one of his legacies. Well, that shit doesn't matter to me anymore. Kasuga, I've been nothing but honest with you. I tried to tell you before. The Tojo clan you know is gone. The Omi alliance from Kansai invaded and won. They rule this city now. So, do you believe me now? Yes. Then we're making good time. Well, you came around faster than I thought. I knew you were the kind of guy who has to see shit for himself. Everyone else be damned. So, I had to let you walk around Kamurocho until it all clicked for you. And you got there quick. What are you doing? Trying to guess everything I do? Making fun of me along the way? Well, I didn't guess everything. I just knew you'd come here. Look, man, once and for all, what the hell do you really want? I want you to help me with my investigation. Ну давай, скажи, навошта ми тобі? Your former boss used the police to crush the Tojo clan. Then he gave Kamurocho to the Omi alliance on a silver platter. You and I both know you can't buy out the police with just Yakuza pocket change. So my theory is some of that money went directly to Juro Horinouchi, the police commissioner. The police commissioner? Yeah, then I got a bone to pick with that guy. I'd love to see the son of a bitch fired. Карацей, ён насамрэч спрабуе даказаць. Driver's ed teacher now, so I don't have a lot of chances to get at him. But one chance I do have is if I go through Masumi Arakawa. Ён, карацей, жадае даказаць, што тады паліцейскіх, ну, пэўных людзей, ну, карацей, там пэўны чэл у паліцыі, ён якраз такі прыняў хабар, і ён жадае, каб яго таго чэла звольнілі. Вось чаму, у яго асобная помста, асабістая. Мы не вернемся да боса, мы паспрабуем. Ну, я скажу, гэта спойлер на потым, але Ічыбан да канца ва ўсё гэта не верыць, ён жадае размаўляць з Аракавай, таму што ён яму па сутнасці як тата. Well, for your information, tonight Arakawa is bringing some Omi officers to a big meeting. Вось, сёння ўвечары будзе сустрэча паміж патрыархамі і разам яны збіраюцца. Ну, то бок і Аракава і іншыя афіцэры Омі. He needs to show his dominance. How do you know all this? I still have my connections from when I was a detective. Had to grease some hands, of course. Go figure. Well, where's this meeting gonna be? Мне падаецца, бы мы да вось гэтага Glad you asked. самае да бомжэй мы дабярэмся пазней, блин, падаецца. Таму што тады, па сутнасці, пачынаецца, раскрываецца як бы адкрыты сусвет, дзе мы пачнем даведвацца. Слухайте, магчыма, варта паказаць вам просто геймплей з ужо там типу далей, паказаць, як гэта прыкладна выглядае, хаця бы бойкі як выглядаюць. Хаця я ні халера сам не памятаю. Вежа Хаян. З голубамі так там будзе, па ідэе. О, боже, хто не придумывай сабе, Ічыбан. What are you saying? It can't be a coincidence that the meeting is going down there. At a place that meant something to me and him. Of course it could be a coincidence. Come back down to earth, kid.
There aren't many classy restaurants around here, period. Stands to reason he picked one of the only ones. Screw you. It doesn't even matter. What's important is I can finally talk to him. Okay, first of all, the meeting isn't until tonight. And on top of that, the Omi know you're a Tojo loyalist. If they catch you, then you'll have zero chance of talking to Arakawa. Now, luckily, I have a plan for sneaking in. Unless you wanted to bust through the front door like an idiot. Okay, what kind of plan? That's a surprise I'll save for later. Later? What, we're just gonna wait here till they show up? No, I'm sure you have shit to do, just like me. Let's split up and meet back here tonight. Dobra, z утра co wieczór zjem. Take this with you. What is this? Smartphone. I assume you've seen one before? Nah. How do you use it? Why do they make phones so damn complicated? Отримали смартфон. Just make sure to pick up when I call you. Whatever. Так, можна потім функції будуть поліпшатися і, короче, усього буде. Телефон потім буде важною часткою. Till then, keep a low profile, will you? І він же буде потрібний для виклика орбітального лазера, як ви розуміли. У бойках. Так, ось, і з тією зустрітися задачі. Я зараз скокну на заховаємося. Так, ось на гэта захавання. Няхай у нас застаецца. Зараз я скокну, загружуся. Мне падаецца, патрэбна сысці ў галоўнае меню і толькі потым вярнуцца, так. Вось загрузіцца. Давайте загрузімся Spider's Web. Вось 22 ўзровень там у Ічібана. Я не ведаю, што там мне за класы, што за паці ў мяне. Вось, я реально не памятаю. Вось наша команда, тут спойлеры трохи, так, розныя дзяўчынкі. Блин, а бомжа няма. Давайте-ка... Блин, а ён зараз ёсць? Я магу яго змяніць? Edit. Мне патрэбны бомж. Блин, зараз бомж недоступны. Мне патрэбна больш ранее захаванне. Але давайте одна бойка, і я орбітальны лазер покажу. Ось там нейкая банда йде. Я, може бути, на території, яка вишей мені по узроўню, і не буде складана з імі. Поглядім яшчэ. Яны на 10 узроўню ніжэй. Во, я рэпер, карацей. Не пытайце, як гэта выглядае і што там адбываецца. Так, здольнасці, гэта не тое. Я не памятаю, як гэта гуляць, калі што. Добра, давайте звычайныя атакі ёй будем просто насіць. Яны просто літаральна на шмат узроўняў ніжэй. Мне патрэбна, каб Ічібан пахадзіў. Ічібан вось наступны будзе хадзіць. Добра, Ічібан. Іншая. Poundmates. Блін, лазера няма. А дзе лазер у мяне быў? Ладно, нават курыцу не выклікаць. А чаму? Таму што курыца не працуе па начах. Блін, зараз ночі я не магу выклікаць курыцу. Давайте кого-нибудь. Это кто у нас? Мистер Мазохист. Давайте мистера Мазохиста выкликаем. А что это дало? Где он? Он статус на их наклал, либо что? Где? Давайте, Shield Blast. Давайте. Блин. Картей с курицей шкода. Челс Random Stuff Go. Так, там есть такие, там есть. У яе, по-моему, наставница
Не, офісны працаўнік у яе, карацей, клас, яна там лінейкамі і рознымі якімі нажніцамі, карацей, херачыць. Вось, але бомж у меня зараз недаступны. Давайте яго пашукаем. Dragon Kart, гэта, карацей, вось гэты самыя, як я казаў, як яны, Mario Kart, толькі зроблены на гэтых самых, на тележках, карацей, ад крамы. Part-Time Hero гэта, по-моему, вось, можна выконваць задачы героя і быць ратавальнікам супергероем у горадзе можна выконваць розныя дадатковыя квесты. Тут да халеры ўсяго, яна проста гіганцкая. Давайте загрузімся ж кудысьці далей. По-моему, Люменгмен. Штосьці тут, блин, вось, по вуліцы дзесьці бегаю. Дзень, і курыца ў меня павінна быць даступна ўжо тут. Вітаю, вітанкі багема. Зараз якраз такі просто показваю людям, з таго, што мы пачатак гулялі, мы зараз, я зараз спецыяльна скачу, каб паказаць проста геймплей, бо мы 3 гадзіны катсцэны глядзелі. Давайте я з кім-небудзь пазмагаюся. Курыцу вам выклікаю, паглядзіце на курыцу хоць. Так, вось здольнасці. Не тое. Вось. Давайте тут меншых. Курыца. Выклікаем. Омлет. Здароўечка сабе атрымалі. Але яно рандомны эфект мае, по-моему, то бок это не абавязкова лячэнне, гэта яшчэ што-небудзь. Во, бомж. Рейд гэтых самых. Во, бомж, поехали. Ён у нас класс мага. Это у нас поп-дива, по-моему, класс у яе. Песенка нейкая. Ну и так нормально. Наколькі была катсцэна, настолькі адбіты насамрэч рэальны геймплей гульні. Арбітальныя лазары, я не памятаю, яны павінны ў мяне быць, але можа быць яны ёсць у захаванні якой там хутчэй за ўсё сюжэтнае. Я не жадаю вам нейкія спойлеры моцныя накідываць. Ось тут у меня захаванне Bleached Black, і там мне павінны быць арбітальны лазар, потому что я там бізнесам займаўся вельмі актыўна. Так, наконт міні-гулень, может давайте, я могу, что Dragon Kart недоступны, герои тут доступно. А где заняться? Тут здесь поблизу павінна быць Mario Kart, наколькі я памятаю. Тут ёсць міні-гульні, караоке, ёсць гэтыя самыя розныя яшчэ, тут актыўнасцю просто мільён, тыпу чым займацца. Японскі Saints Row, так, вось гэтага самае можа блізкае да гэтага. Яна, ось, блин, я напамятаю нейкія. У тебе квесты нейкія альбо што? Яна адзначана просто. Гэта свіданку можна карацей зрабіць, вы бачыце, тут яшчэ і романтычныя гэтыя самыя ёсць. Я прапушчу, таму што гэта увогуле старое захаванне. Караоке, я не памятаю, тут яна, я мапу прыкладна памятаю, караоке, тут можна раслінкі расціць. Во, міні-гульня вось там, карацей, нам патрэбна, караоке, па ідэі, павінна быць даступна зараз, таму што там ёсць як міні-гульня паказаная. Давайте у караоке збегаем. Украінскі даб я не бачу. Дамы ё, карацей, там ёсць. Просто што, блин, ну можна без бойкі зараз? Блин, бойка. Не обошли. Ну, давайте атаками, скиллами, виндмилл, поехали. Алкоголю попил. Так.
Гэта яе, по-моему, поп-діва, вось яе клас. Так, узроўні гэта, конечно, круто, але я нікуды бег. Я бег дамы её петь. Дзе ён там? Гэта можа быць захаванне, у якім яшчэ не адкрытае караоке. Бо такое можа быць. Я просто не памятаю парадак чаго. Так, блин, там якудза наперадзе. Давайте... Проскачу, не проскачу. Тут можна, па ідэі, асцярожна проскачыць. Гэта бар, так, і вось тут караоке, по-моему, было. Во, караоке. Так, где там? Давай. 500 йен за песню без проблем. Я не памятаю правілы. Ну, па сутнасці, просто біт, ритм-біт гульня. Так. Песня. Як она называется? Кто памятае? Бакамитай, вось. Ой, я надабнутая. Ой, на не. Мы зараз... Чат. Зараз трэба... Не, мы не можем гэта пець на ангельскай. На халеру яна была дабнута. У нас месца для захавання няма. Блин, трэба павыдаляць штось тут. Так, я зараз могу захавацца вось тут просто каб не... Хаця навошта яно мне? Это уже пройдзены момант. Зараз нам патрэбна змяніць налады. Зараз мы японскую поставім, тому што гэта... Уключаю украінскую? Там яна... на спасылцы? Блин, а як? Ну, типу, як же ж мне тут прыйдзецца зараз наладжваць усё гэта. Зараз момант. Там на ютубе, правильно? Просто паглядзець. Давай я зараз дам её. А яна дабнутая як реально на гульню, альбо... Ну ладно, зараз паглядзім карацей. Так. Сам спявай. Вы за каго мяне трымаеце? Дабнутая... там Якуза 0. Карацей, гэта песня, для тых, хто не ў тэме, гэта песня, якая была на працягу ўсёй тыпу серыі Якудзы, там амаль, караоке ёсць амаль у кожнай. Калі вы думаеце, што тут сур'ёзныя разборкі гангстэраў, гэта толькі вось тыпу пачатак, а потым пачынаецца абсалют сінема і абсурд. Ну, тыпу, вось такое. Давайте я зараз. Зараз у нас будзе... Вось так. Вось так. Да маё. Вось вам да маё. Гэта унутраны мем Якудзы, карацей, гэтая песня. Мы зараз на японскай яшчэ будзем яе лупіць. Гэта герой іншай, ну, як бы звычайны герой, які звычайны ў частках Якудзы быў, і Ічібан гэта вось яго першая частка, гэта вось якраз таки гэта, якой мы гуляем. Щасливі дні з голови не йдуть, дурнем я був. Ось такое зараз гэта бягучы. Давайте пераключымся. Зараз я вам зраблю просто якой нахрен ангельскі, калі... Ой, блин, не то. Так, audio language Japanese.
А, я згадав, чому я захавання зробив. Для того, каб хутчэй адразу ў караоке ўляцець. Ён просто перезагружае, калі іншую дорожку ставіць, то прям перезагружае. Праўда, Якуза карыстаюцца геймпадам. Запомнілі? Запомнілі. Яно павінна быць адзін з апошніх, так, правильно? Вось оно, вось он, Lincoln Man на нас аўтазахаванне было. Так. Во. Casual backup, passionate backup. Я не памятаю, что за яно. Давайте passionate. Бака метай. Я не памятаю, як гэта робіцца. А, я не таго яшчэ абраў. Блин. Так, пачакайце-ка, не, гэта не тое. Лухтаненька, назад. Назад можна вяртуцца назад? Моя выбора няма. Гэта я падтрымліваю, гэта не тое. Там нешта іншае патрэбна абраць. Каб ён сам спяваў. Я там на фоне, карацей, знаходжуся просто. Чат, подпевайте, калі ведаеце слово. Я максимально сконцентрована зараз на міні-гульні. А, там часто натискать. Калі што, яны кожны мае сваю кат-сцэну на гэтай песні, і ўвогуле на кожнай песні, яны пра сваё пяюць, каб вы разумелі. Типу, яно пачынаецца караоке, а потым у вас, па сутнасці, флешбэк на гісторыю персонажа, настолькі глыбока яно валіць. Так, я нешта не тое натыркаў. Там неяк па-іншаму патрэбна. Это так давно было, што я не памятаю. Во, 89, вы глядзіце. 54 у сусвеце просто. Мне яшчэ фігачыць і фігачыць. Рестарт. Ну, рестарт і там атрымліваецца нельга. Так, уважліва зараз глядзім, я нешта не тое натыркаў. Так, песні... так... Фільмы? А, можна просто праглядзець. А, вось там мову можна абраць, не? Самая найбольш сыграная Бака Мітай і гісторыя Бака Мітай. Так, спяваць. А персонажа? Ну вось, напрыклад, я... Casual backup, можа быць. А што я? Мне падаецца, я не тое нешта раблю. Тодор Эрик обожает гэтую песню, и так часто просили ее включить у центральным БС у Варшаве, что им теперь просто так уключают, як яны падыходзяць. Давайте. Я не ведаю, я ўсё націскаю, мне показано, что Ичибан павінны пець. Давайте спробуем casual. А чаму не я спяваю? А чаму ён спявае? Я не жадаю, каб ён спяваў. Я жадаю, каб Ичибан спеў. Во, выйсці з міні-гульні. Што за херня? Я, можа, павінен нешта абраць, тыпу, каб я спяваў. Просто гэта, тыпу, уся наша каманда тут складана, тут і персонажа ўжо дадалося. Блин.
Там у дужках было написано, хто спявае. Так, але калі яна пачынаецца? А як мне абраць? Правілы... Не, ну гэта ладно, гэта я разумею. Спяваць. Вось я по типу абіраю, што спяваць. Бака Мітай я абіраю. Справа написано Ічібан. Ну, типу, як карыстач. Я магу толькі пачаць. Айскорс, Бака Мітай. Чаму ён спявае? Мне падавалася, што Ічібан таксама. Назад? Добра, вось, глядзім. Так. Тут мне абраць, альбо дзе? Я тут не бачу нічога. Спіс песень, там у дужках. А як я магу... А можна гэта змяніць? Альбо гэта яго типу песня, і тут і толькі ён, і Ічібан яе не спявае. Блин, няўжо? Мне прям просто ў галаве у гэты, ну, выгляд Ічібана, які спявае гэтую песню. А, я спачатку БС, я не зразумеў, што гэта пра Бірстейшн гаворка. Угу. Дакладна можна змяніць. Як? Ведаць бы. Я зараз усё націскаю, типу, ось так. Можа быць, мне патрэбна іх адчыніць яшчэ. Тут такое можа быць, што я занадта рана, ну, типу, я ў захаванні старым просто. Я нават не памятаю, што тут увогуле адбываецца па сюжэце. І там ёсць захаванні больш познія. Ну, я не думаю, што я тут прямо знайду штосьці. Добра. Я нават не памятаю, што тут увогуле можна рабіць. Блін, дакладна. Слухай, можа быць, давайте захаванне яшчэ пашукаем. Блін, часу яшчэ няма, трэба ўжо скончваць. Чатик. Мы толькі да самага контента добрались. Так. Ringone Man. Bleached Black. А там кат-сцена, хутчэй за ўсё будзе, в самом пачатак нейкі. Spider's Web, там далёка ехаць, по-моему. Зараз пагляджу. Скончваць? Не, уже конец, прям трэба на працу бегчы. Я зараз, можа быць, перасунуся хутка, але, по-моему, вось мы тут. Ну, мы далёка, насамрэч. Пам-пам-пам-пам-пам. Таксішкі няма. Давайте паспрабуем прабегчыся. Я зараз паспрабую абысці ўсе магчымыя праблемы. Там вось банда нейкая ходзіць. Мы тут 22 ўзровень увогуле. Але яны не хоць мелкі ўзроўні, але ўсё роўна не хочацца з імі зараз перасякацца, таму што гэта трошкі дадатковага часу. Зараз паспрабую паспець зладзіць. Таксі ёсць, але вось яно зараз пад рукою. Але яно нас... яно нас прям давязе. Усё цудоўна. 730 йен. Добра. Дзе ён там? А чаму там таксі не адчынена? Вось оно. Усё. Каля бара. Па-па-пам. І, дарэчы, зараз ён спяваць не можа, просто фізічна, таму што яго ў паці няма зараз. Я не памятаю там сюжэт, на што было, але я памятаю, што ён на пэўны момант вываліваецца спаць. Ну, у нас 13 мільёнаў йен. Яна заблакавана, гэтая песня, у гэтым сюжэце, таму што я не бачу, як пераключаць. І зараз ён заблакаваны як магчымасць, то бок яго проста няма. Па-па-пам. Нельга рандом энкаунт... Карацей, да. Так, гэтыя бойкі не памятаю. Можа і можна скіпаць, по-моему, там нейкімі прадметамі скіпаецца, альбо штосьці такое, тыпу, калі у цябе шмат грошай. Але насамрэч гэта ўсё роўна, тыпу, дадатковы досвед, а досвед патрэбны, скажем так. Калі ты жадаеш там прасоўвацца па сюжэце, то ты жадаеш гэтыя бойкі мець. Вось раслінкі, які тут вырошчваю, я бульбачку. Блін, у мяне няма бульбачкі. Яшка пасадзіць. Халера. Ладно. Насамрэч на гэтым я буду скончваць. Вось, і таму што прям трэба бегчы ўжо, праца мяне чакае, а працы ў мяне шмат. Таму заўтра у нас легенда Грымрока,
Гэта тое, што у нас выпало. У нас зараз марафон, мы гуляем у тое, што вы нагаласавалі, мы кожны дзень вызначаем, што будзе наступным, і мы так будзем рабіць на працягу гэтага тыдня і яшчэ наступнага. То бок кожны дзень мы вызначаем, што мы гуляем наступным днём. Я не ведаю, што там будзе. Таксама кожны раз, калі нейкая гульня перамагае, то мы яшчэ і выкідваем нейкую гульню. Вось, выкідваем мы, нагадваю, гульні, за які не галасавалі больш, чым за паўгады, і так у нас яшчэ і спіс падчысціцца крыху, таму што ён прям разросся апошнім часам. Вось, ад таго, што не часта за што прям не галасуюць больш, чым за па паўгады. Добренька. На гэтым я вас буду перадаваць. Я гляджу, хто у нас ёсць, каму можна вас перадаць. Хто у нас? Нікога, на жаль, няма. Няма каму закінуць вас. Добра, тады я жадаю вам добрага дня, добра вам папрацаваць. Калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Мы пабачымся з вами заўтра ў легендах Грымрока. Будзем вырашаць пазлы, будзем прабірацца скрозь падзямелле Грымрока. Да пабачэння.